Націскаю, зараз зрозумів. Добрий вечір. Не туди натискав, каб боук собі включить. Добрый вечер, сегодня гуляем далей у Soul River 2. У нас гісторыя распаўсюджваецца далей. Мы па часе скочым як дурныя. А мы апынуліся ў старажытнасці. У самым, скажем так, ёсць яшчэ адзін перыяд часу, які мы, магчыма, ніколі не пабачым у гульні, але, ну, ён максімум яшчэ больш... Ёсць толькі адзін больш старажытны перыяд, чым зараз. Мы знаходзімся ў часе, калі існавалі Сарафан. Вітаю, Алексей. Ёсць... Мы ў перыядзе Сарафан. Гэта паляўнічыя на вампіраў. І гэта, можна сказаць, першы крыжаковы паход супраць вампіраў, які знішчыў амаль іх усіх. Вельмі моцна пашкодзіў усім вампірам. Сярод гэтых Сарафан быў і галоўны герой Разіэль. Таму што ён калісьці быў адным з іх. Як мінімум па версіі першай гульні. Зараз пытанне. У мяне ўвогуле сумневы ёсць, што Разіэль з'яўляецца адным Сарафан. Магчыма, ён якраз такі адзін з вампіраў. Пытанне, як гісторыю гэта ўсё перакруціла, таму мы, можа, нешта даведаемся ў гэтым перыядзе гістарычным. Паглядзім, як гісторыю, ну, можа, нейкую інфармацыю атрымаем. Таму што зараз галоўнае пытанне, хто такія старажытныя вампіры, першыя пакаленні, і чаму яны, што яны спрабавалі зрабіць з лупамі, таму што я думаю, яны спрабавалі схаваць адну пачварку тэнтаклевую ўнізе. Вось. Гэта мы, можа быць, даведаемся сёння. Вітаю, Регана, вітаю, Алексей. На Mass Effect 2 за героя адправляецца 500. Дякую, Еріке. Так, гэта мы у балоце. Давайте зараз, у нас ёсць два варыянты, куды пайсці. Вітаю, Санвел. У нас ёсць два варыянты, куды пайсці. Гэта далей праз гэтую тэрыторыю вось туды наперад, і там на гэтай тэрыторыі мы у гэтых самых на поўначы дзесьці далёка мы і павінны па сюжэту ісці. Але ёсць шлях назад. І шлях назад мы, магчыма, можам пабачыць, як выглядае гэтая пачварка тэнтаклевая, якая намі кіравала ўсю першую частку. Як яна выглядае зараз у гэтай старажытнасці. Магчыма, нічога цікавага з ёй не адбываецца ў гэтым часе. Але мне падаецца, гэта можа быць важна. Я вельмі жадаю з ёй сустрэцца. Зараз збегаем да яе. Калі ўвогуле гульня дазволіць, бо ёсць падазрэнне, што і туды і шлях можа быць зачынены проста. Так, вось туды шлях. А маленькі нейкі не праглядаюць, не? Не, падаецца. Прыходзім на аніме глядзець. І гэта будзе самым важным адказам у гэтай гульне, на самае галоўнае пытанне. Ці прыводзіць аніме да вось гэтага? Так, пачваркі гэтых можна не кранаць увогуле. Яны не вельмі важныя. Так, у самы-самы низ туды. Ага. Добра, у нас ёсць шлях наверх, дзякуючы нашаму новаму Soul River'у. Так, тут праходу няма ніякага. Добра, правяраю, што ёсць. Ці можаш ли ты дайся Регана частково казаць? Так, ты можаш раскідаць іх па свайму жаданню. Это літаральна можна сказаць просто твае балы, якія не магу вам напрямую перадаць, там, ну, даць вам на рахунак, скажем так. У Твічы я магу іх толькі перанакіраваць кудысьці. Падобна на сюжэтны шлях. Ён хутчэй за ўсё часткова, як мінімум. Так, мне патрэбна паветраны ў мяне ўжо Soul River паветраны. Ён хутчэй за ўсё мяне бы сюды бы накіравалі раней, ну, пазней, я думаю, па сюжэце. Так, яшчэ 5000 на гоблінцаў, добра. Зараз зробім. Дабяремся да пачваркі. Оп. Яшчэ ўверх. Тут у цэнтры нейкая здаравенная каменная штука. Я не ведаю, што за яна. Я зараз дабяруся да гэтага самага, да нашай пачваркі і там ужо закіну тады на гоблінцаў.
Мы уже недалеко. Амаль дошли. Литерально наступный покой повинен быть. Так, а выход где? А, ўсё яшчэ под вадой яна знаходзіцца. Добра. Вось яна ёсць. Бачыце? Яна значна менш. Я думаў, яе ўвогуле не будзе бачна. Яна літаральна толькі ў гэтым часе, яна толькі крыху, яна нават за слупы не трымаецца. Слупы у светлым стане, то бок яны не парушаныя, нічога з імі дрэннага няма. Так што, у прынцыпе, тое, што я чакаў. Цікава, ці будзе зараз катсцэна нейкая? Чакайце-ка, дзе? Што, не магу выбрацца зараз? А, магу. Слупы ў добрым стане. Хутчэй за ўсё, мне ўсё ж такі патрэбна будзе сюды прыйсці проста пазней. Куды яны летуць? Добра. Мне хутчэй за ўсё патрэбна будзе па сюжэце сюды пазней прыйсці. І, у прынцыпе, чаканні мае, тое, што я чакаў, і гэтая пачварка значна слабей. На Mass Effect 2 за герой яшчэ 500 адпраўляцца. Дзякуй вялікі. Яна яшчэ слабей, яна яшчэ менш, то бок на працягу стагоддзяў, там тысячагоддзяў, яна пакрыху паўзла і паглынала ўсё больш гэтай залі. Мне падаецца, яна і з'яўляецца асноўным сродкам знішчэння ўвогуле гэтых слупоў назготаўскіх. Добра, на жаль, гэта ніякай катсцэны не было, можа нам пазней будзе, калі па сюжэце мы сюды прыйдзем. Я думаю, можа у гульні ёсць момант нелінейнасці нейкі, пэўна. На жаль, не. Так, зараз я перакіну балы. Так, 5000 на дайсаў арыганы. Ага. Я возьму, тут няма роўніка 5000, я возьму вось гэтыя 10000. Разобью. Тут будзе у нас 5000. Тут у нас будзе 7500. Цудоўная сістэма, я так задаволены гэтым аднаўленнем для сябе. Мне значна больш зручней. Мне зручней проста ў десяткі разоў, каб вы разумелі. Гэта быў тэкставы файлік. Зараз я магу радкі змяняць і не баяцца, што я вам паламаю што-небудзь у галасаванні. Так, ёсць. Углядае як праўда. Зараз адноўлю яшчэ спіс лідараў для вас. Оп. І спіс лідараў павінен быў быць аднаўлённы, то бок значыць, што гоблінцы павінны былі атрымаць зараз дадаткова 5000 наверх. Слушай, пакуль не даюць зрабіць. Яшчэ, я спадзяюся, будзе бойка з ёй. Я так разумею, што гэтая пачварка з вокамі і ёсць галоўны антаганіст серыі. З вачыма. Я таксама так думаю, але, усё заходзіцца на ёй пакуль што. Яна выглядае яна цягне за ўсе. Калі яна ўплывала на Мёбіуса, і яна таксама магла ўплываць, праз Мёбіуса яна ўплывала на Каіна. Каін сам гаворыць, што, па тыпу Мёбіус усяго лишь пешка, то бок ён не ўвогуле свайго меркавання не толькі вельмі мае. Пытанне. Так, а ты не можаш падарункі закінуць нам як дайсы, каб не пакутваць кожны раз? На жаль, не. Таму гэта такая, скажем так, я шчаслівы, што гэта, не я арганізоўваў гэтую штуку, я толькі баны пераканвертаваў у дайсы кагосьці. Я ўвогуле думаў іх проста прыбраць, але трошкі шкада гэтых балаў, якія нікуды проста знікнуць, так? Вось, таму я лепей іх перадам тым, каго ў жарт спрабавалі забаніць. Вось. І, гэта ўжо потом без майго удзелу пачалося перакіданне балаў. Я не тое, каб супраць, але зноў жа, гэта мне, не тое, каб зручна, і вам я не магу іх адправіць. Так што не, я не магу вам перадаць, я магу вернуць балы за ўзнагароду, нейкую пэўную. Вось, але перавесці так вось проста так не магу. Так, добра. Тады мы палезлі назад. Я ўсё яшчэ... навошта нам лезці назад? Мы ж можам загрузіцца, правильно? Каб не марнаваць час. Я просто загружуся, і мы пойдзем у іншы бок. Каб не бегаць усю дарогу. Не, добрыя намеры нормально мяне правялі. На героя меча і магіі 4 яшчэ 1000. Ось.
Ось. Нагадываю, сёння ж апошні дзень галасавання. Дайце я хутенька спіс лідараў зазірну, каб я вас не... Это самае... О, блин, колькі у мяне ўсяго чыні на сёння. Я трошки губляюся зараз. І яшчэ адпраўляецца, чую. На Dreamfall The Longest Journey. Там бойка ідзе ва ўсё, так? На Гоблінсы 2 зараз утопят 42500. Dreamfall The Longest Journey 40 тысяч. Elden Ring 34100. Яшчэ адпраўляецца на The Longest Journey 9500. Так. Драйвер 32500 і Hearts of Iron 4 Fallout Moon 32100. Ось. For all the butchery of Mobius's crusade, this massacre was somehow more chilling. The killing fields of the Seraphim betrayed a kind of orderly ruthlessness, the cold-blooded righteousness of the true believer. Ну, ось так, тут нормально так покромсали вампірів. Так, мені не обов'язково йти у храм, мені потрібно забиратися уверх, десь тут був шлях. Зараз, каб не наблитав. А де він був? Він же тут десь, правильно? Він же літерально тут був. Ага. А, ось туди мені потрібно. А як я туди траплю? А, ви глядите, там є механізм гэты. Добре, ми йдемо у паўночную частку увогуле ўсіх тэрыторый. Мы ўжо былі ў ёй, але ў будучыні. І там храм, у які мы накіроўваліся, у месца логава вампіра старажытнага. Там ужо ўсё было знішчана. А ўсе самі сарафан. Here at last, in the flesh, I beheld my former brothers in arms, the warrior priests of the Sarafan Order. Their lives devoted solely to the annihilation of the vampire plague. And while I confess, I felt a twinge of longing, a pang of grief for what I had believed was my lost virtue, I regarded them now with none of the reverence I formerly felt. For I had seen the human face of the vampires, and now I beheld the monstrousness of these men. Пакрыху разеяля нейкая смутная яму карацей з увогуле сваёй падвойнай натурай. R1 спрацавала? R1 спрацавала не зусім як чакалася, то бок R1 яно запавольвае мой палёт уперад, але не спыняе яго. Яно кажа, што па тыпу, каб вертыкальна ўзлетаць, патрэбна R1 задзействаваць. Не, ты ляціш уперад усё роўна. Патрэбна ўсё роўна на месцы круціцца, каб не вылеціць з гэтага патоку паветра ўверх, але гэта хаця бы робіць гэта больш простым. Ціха размаўляюць, гэта максімальная глоснасць у гульне. Гэта максімальная, просто вышэй за 10 нельга. Яно было яшчэ цішэй, гэта ўжо выпраўленае. Ось, на жаль, я з гэтым не той, каб шмат могу зрабіць. Ось, тым больш, гульня вельмі скоча па гуку. Яна нават у мяне скоча па гуку, гэта не вельмі магу вам выправіць, таму што падчас бойкі яна бывае вельмі глоснай, давіць на вушы, а час часу яна бывае вельмі ціхай. Глайдап. Ну, да глайдап я ў любым выпадку, калі я вось так вось раскрываю крылы, я ў любым... Ну, тут не вельмі бачна. Вось так, я ў любым выпадку буду ляцець наперад, а гэтае паветра падымае мяне ўверх у любым выпадку. Неважна, я заціскаю R1 ці не. Можа забіць на гэтых сарафан і збіваць іх? Да не, хлусня нейкая. На Mass Effect за героя адпраўляецца яшчэ 100. Як вялікі. Так, сюды ўверх. Ау, ну, за што? Што нарабіў табе такога? Ды, камера, давай, дапамажы мне. Зразумеў конкретно што? Ну,
чому він не забивається? Нарешті. Ён R1 запавольвае яму палёт уперад. Вось. Я зараз магу прадэманстраваць. Вось тут будзе вельмі бачна. Не халера, ён тут не запівалі вампіраў. Зараз я палячу спачатку без R1. Альбо давайте з R1. Я лячу з R1 уключаным, і я амаль, ну, я ўсё роўно рухаюсь наперад. Зараз адпусціў яго, і я лічу хутчэй наперад. Вось і ўся розніца. То бок R1 просто запавольвае яму палёт. Ды... это меч. Бескорыстно. Soul River, давайте мне мой. Что я павінен сказаць? У параўнанні з бойкай баявой сістэмы першай часткі, Soul River у першай частцы быў карысным, але яго лёгка выбівалі. І некаторыя ворагі вельмі лёгка гэта рабілі, таму ты як бы не вельмі разлічваў на гэты Soul River. Зараз жа Soul River становіцца, чым больш змагаешся, тым мацней становіцца, не реч на тое, што ён з'ядае здароўе. Бо, у прынцыпе, добрая думка заўсёды змагацца Soul River'ам. Гэта заўсёды лягчэй, чым змагацца любой іншай зброі. Таму ёсць адчуванне легендарнага мяча, хоць і вельмі небяспечнага для мяне. Вось, напрыклад, я просто разагнаў зараз Soul River, я магу просто бегчы супраць ворагаў, адной атакай усіх забіваць. Запавольвай гарызантальны рух. Так. То бок, ну, яно просто робіць... Блин, я забываю, што там. Яно спрашчае, але не вырашае праблему. Палову здароўя. Так, так. Ёсць такая праблема. Нічога. Дадзім рады. Ось ён наш Уштенхайм. Гэты горад, я ў ім ужо быў, у будучыні, ён поўнасцю знішчаны. Гэты горад быў, на яго нападаў вампір вось гэты, да якога старажытна, да якога мы зараз ідзем. І ён вельмі пагражаў гэтаму гораду. Справа ў тым, што, ну, Сарафан у выніку пазбавіліся ад гэтага вампіра і ад гэтага, ну, скажем так, выратавалі горад. Зараз мы бачым горад яшчэ ў свой час, калі ён не быў закінуты. Я зараз праверю яшчэ пару месцаў, бо мне цікава было, чаму гэта ўвогуле ёсць. Чаму ты ёсць тут? Гэты балкон, на якім я знаходжуся? У чым яго сэнс? Можа, сакрэтачка дзесьці якая? Але ўвогуле, тут няма collectibles. У першай частцы можна было збіраць разлічныя дадатковыя, ну, розныя проста дадатковыя рэчы, але ў другой такога няма, ты проста сам па сабе тут. Адчуванне, што праз нас абвязлі такое вельмі верагодна. Амаль забілі. Мне бы ўвогуле, давайте возьмем все ж таки у іх зброю і паспробуем душы забраць потым. З ёю. Што ў свеце памёрлых? Да, за серднем. Я такім чынам сабе і здароўе яшчэ верну. Ён нейкі ўвогуле не адрозніваецца. Я нават нейкай метамарфозы не пабачыў. Так, тут пачаркі розныя.
Там у меня будет выход. Холера з ім. Угу, і тут вода. Ну, в принципі. Не змяняецца, нават візуальна просто колер пакуль змяняе, бо звычайна яны дэфармуюцца будынкі, ўсё астатняе, тут тое ж самае. Так, толькі я паветра сваё прадзяўбаў. Давайте хоць святло забярэм, хоць які элемент будзе ў нас. Бо зусім без элемента, ну, ён можа быць карысным, элемент сам па сабе. Яго хоць куды можна скарыстаць. Сусед памёрлых — это насамрэч месца, дзе ты ратуешься. Ну, яно больш бяспечнае агулам, чым сусед жывых. Адзінае, што калі ты з сусета жывых вывалішся, ты трапіш у сусед памёрлых, а калі здароўе згубіш. А з сусета памёрлых ты ўжо нікуды не трапіш пасля здароўя згубленага. Так што трэба быць з гэтым асцярожным. Так, вось на тэрыторыя Сарафан. Там той будынак не разламаны, тут на балкон можа прасцей трапіць будзе. Давайте зацэнім у гэтым часе, што тут у нас. Наконт моцна б'юць. Увогуле гульня не толькі каб складаная, але тут не вельмі зручнае кіраванне. Ну, яно не самае горшае для гэтага перыяда часу, ну, для гульні гэтага часу. Бывае значна горш. Увогуле ні халеры немагчыма зрабіць. Але ёсць такі момант, што блакаванне, ну, увароты не вельмі зручна, яны з запаволеннем такім ідуць. І на невядомую, ты не ведаеш, наколькі ты гэта ўхіленне будзе. Яно можа быць на... Ты можаш са спіны ў ворага апынуцца, можаш апынуцца толькі каля ворага. Гэта можа цябе вельмі падставіць час ад часу бойцы. Плюс блокі вельмі моцныя ў першай частцы, а я ўсё не прызвычаюся імі карыстацца. У першай частцы блокаў не было, таму наоборот, на ўхіленне разлічваў. Бахці фіша са снегам. Фіча, вядома. Ау! Мне уже не дадут залезть. Эй, отшапитесь. Ну, дайте мне хоть секунду. Да... Атаки некаторыя значна хутчэй, чым я магу ўвогуле наносіць, то бок я Soul-River'ам зараз такое значна павольней, чым гэты хлопец. Вось зараз я першы раз змог атакаваць. Мне павінна пашчасціць. Ну, па тыпу, мне павінна проста пашчасціць, каб я мог трапіць у яго. Ось, нет. Я павінен трапіць кудысьці ў акно паміж яго атакамі, якога можа не здарыцца проста. Справа такая, ну, чым баявая сістэма у першай частцы такой праблемы нават і блізка няма, так? Ну, яна там усё роўна ўхіленне запаволенае, але тут яны запаволены яшчэ больш. Блок больш эфектыўны, але вось гэты вораг, ён атакуе зараз хутчэй за мяне. Ён літаральна проста яго атакі значна хутчэй за маі, і калі я наношу атаку, я не магу яе прырваць, гэта, ну, надоўга. І ў мяне няма нейкага акна для таго, каб атакаваць у гэтае акно. Так што, ну, такое можа быць. Зараз, то бок, адбылося вельмі дзіўная сітуацыя. Я проста стаю і мне няма моманту атакаваць. Ну, нормальны снег. Не, увогуле для другой PlayStation ачмурэнны снег. After my long journey, I finally stood on the threshold of enlightenment. For here was Janos Audrin's mountain retreat, intact and unblemished. The upheaval that would one day topple this ancient edifice had not yet occurred. And while I had no certainty that Janos still lived, this scene boded well, for I presumed that the collapse of the retreat must have followed the ancient vampire's demise. There was only one obstacle. How to reach the balcony suspended at that maddening height, so far beyond my reach. О, я веду отказ на For гэтых this was питаннях. the architecture of winged creatures. The tattered ruins of my wings were of no use. I would need to devise some other means into that mountain. Ты уже летать умеешь. Не бентежься, разверь, я все разберусь. Блин, не могу. Вось. Душа есть. Іх зброю паднімаць магчыма, але толькі ў сусвеце жывых. У свеце памёрлых ты зброю пераносіць не можаш. Зброю іх горш.
Плюс-мінус яшчэ добрыя дзіды вось гэты, ну дзіды там альбо сякеры на доўгія такія алебарды. Яны зручны тым, што атака вельмі далёка ідзе. То бок ты можаш атакаваць з-за дыстанцыі самого ворага. Вось гэта неблагая яна. Мячы такое сабе пад пытаннем вялікім. Атакі хуткія, але зноў жа яны не вырашаюць маю праблему з тым, што некаторыя ворагі проста могуць бясконца атакаваць мяне атакамі, з якімі я нічога не зраблю. Ну і не ўсе атакі можна блакаваць. Яшчэ такая цудоўная рэч ёсць. Пашасціла. Так, паветра. Паветра. Дзеюсь, это не паветра. Там ёсць святло, добра. А там мне пашчасціць будзе цемра? Так. Так, пачакайце-ка. Там зверху ёсць цемра. Так. Як мне гэта ўсё спалучаецца? Давайте пад вадой яшчэ паглядзім, што ёсць. А навошта гэтае месца пад вадою? Может, тут хованка ёсць? Якая? Просто мы тут пад вадой маглі плаваць раней. Гэта нармальна, але вось зараз навошта ўвогуле ўваход пад воду ёсць? Бо тут жа ні халеры няма. Кабыло. Это самое, стваральнікі гульні такія. О, нам падабаецца, што у нас ёсць механіка плавання. Плавайце, калі ласка, на здароўе. Мы як мага больш гэта дададзім. Ёсць, у гэтага ёсць элемент. Там ёсць сусвет памёрлых. У свеце памёрлых тут ёсць праход. Там вось сімбаль быў у света памёрлых, і гэта падказала, што рабіць. Оп. Вось мы пад вадой, і зараз пад храмам самім, я так разумею. Ён не плавае. Не, так, у свеце памёрлых плаваць немагчыма. Катушкі у акно торопіліся. З імі ўсё ў парадку? У сэнсе, я не торопіліся. Так. Ну, ўнутры храма гэтага атрымліваецца. А чаму я ў будучыні? Там не было такого перахода? Кроу. Так, я бачыў вочка. Нічога з ім зрабіць не магу, бо калі мне падаецца, як толькі я паспрабую дабрацца, оно на мяне не глядзіць. А вы зараз глядзіць. Не ідзем. Добра, шукаем цемру тады. Прачнуліся... у сэнсе, я зразумеў. Я падумаў, што патрэбна скрозь яго ўтаропіліся на вуліцу. Разбудзілі катоў. Так. Тут у нас ёсць нешта, падобнае як унізе, але без крыві. Там можна ўзяць ветер. Давайте паспрабуем туды адправіцца. Заберем хоць адзін элемент сабе. Хоць ветер будзе. Нават калі ён неправільны. Хоць штосьці. Я не заўважыў, як я змяніў графіку на старую. Яна не вельмі заўважна, калі так проста бегаеш па такіх калідорах. Старая, новая. Нават тэкстуркі амаль не адрозняцца. Бачыце? Гэта новая тэкстурка, так? А гэта старая тэкстурка. А калідор, та сам тэкстурка не змянілася. Бачыце? То бок,
Там не, мінімальна ёсць бачная змена, але яна незначная зусім. Так, ты, цябе хутчэй за ўсё паветрам можна знесці, так? Ёсць. Ага, і вось гэта у нас ёсць выхад на вуліцу, і тут мы можам забраць цемру зараз. Так, дзе яна там была? Вось тут. А ё-моё. Давайте гэтага хлопца паспрабуем забіць яго жа дзідай. Ну, ты сур'ёзна там? Збегчы вырашыў ад мяне. Вось гэта атака. Адзіны плюс, я магу атакаваць за дыстанцыі іх атакі. Таму што ў варот, напрыклад, недастатковы, каб з ворагам з дзідай змагацца ўвогуле. Оп. Мне падаецца, я больш згубіў здароўе, чым атрымаў за гэта. А не, нормально, кампенсавалася. Есть. Мы разбили там сцяну, атрымліваецца. Ідзем далей унутр. Это павінна нам вырашыць праблему з вочкам. Там ёсць нейкі там кубок альбо нешта такое. Чацвёртую сцяну? Не-не-не, пакуль да чацвёртай не дабраліся. Яшчэ 3 засталося раздзяўбаць. Так. Вось ты. Закацілася вочка. Забіраем гэта. Не ведаю, што ты. Там, можа, у адлюстраванні... Можа, нейкая падказка ў адлюстраванні зараз ёсць, альбо не? Не, альбо не. Набираем крыві і хутчэй за ўсё зверху выліць патрэбна. Угу. Пригожая. Цікаво у вас технології. Пригоже як. Вельми крутое. Крутое место. Помитим. Кривію ще зальє зараз. The mountain's interior was Wow. hollow, I discovered, engraced with soaring architecture unique to its creators. As with the outer facade, these balconies and galleries could only be reached by those gifted with flight. With only my ruined wings to carry me, this towering labyrinth seemed impassable. The object of my quest lay just beyond my grasp. For here, suspended at the apex of the chamber, was the threshold that surely led to the great vampire himself. I didn't know whether Janos Audron was the monster depicted in the stronghold, or one of the noble creatures memorialized among the ruins of the ancient vampires. And I didn't care. Demon or angel, he alone held the key to my destiny. Добра, мы прыйшлі з пытаннямі, і я спадзяюся, у гэтага хлопца ёсць адказы. Асталося толькі да яго дабрацца. О, святло. Хутчэй за ўсё яно спатрэбіцца. Так, давайте крышачку прабягуся для тых, хто можа згубіўся альбо не ведае, што ўвогуле адбываецца.
Глядзіце, якая справа. Мы зараз гуляем за Разіэля, вампіра. Мы ўжо ў другой часткі гульні, і другой часткі другой гульні, калі шчыра, мне падаецца, мы бліжэй да канца зараз. Якая справа? Мы, у прынцыпе, зараз спрабуем зразумець, хто галоўная пачвара, хто злодзей-то ў гэтай гульні. То бок сам Разіэль не вельмі ўпэўнены. Разіэля увесь шлях накіроўвалі кудысьці, а Разіэль зараз спрабуе знайсці сам адказы сам пачынае задаваць пытанні і шукае на іх адказы вельмі актыўна. Ведьмара першага адпраўляецца 100, дзякую вялікі. Вітаем Нернурэм, вітаначкі. Вось, і мы спрабуем, мы зараз знаходзімся у вельмі старажытным часе, у гэтым сусвеце было некалькі пакаленняў вампіраў, і мы зараз спрабуем у гэтай старажытнасці паразмаўляць з адным з апошніх вампіраў першага пакалення. Надеюсь, знайсці чацвёртыя пальцы ён страціў, так, гэта занадта выжадаем. Справа ў тым, што першае пакаленне вампіраў было сінескурамі істотамі з двума пальцамі на нагах там толькі і 3 пальцамі на руках. І ў іх быў яшчэ яны валодалі Соул-Ріверам. Справа ў тым, што гэта ўсё вельмі падыходзіць пад апісанне нас. Вось толькі нам распавядалі раней нашаму герою Разіэлю, што ён быў чалавекам з Сарафан, то бок з гэтага жа перыяду часу, у якім мы зараз знаходзімся, і ён удзельнічаў у крыжаковым паходзе супраць вампіраў. Кім з'яўляецца Разіэль насамрэч, зараз гэта адно з галоўных, скажем так, экзістэнцыяльных пытанняў самого Разіэля. Там ось тут святло показано. Ну, элемент святла. Добра, не могу паўдзельнічаць. Так, у мяне ёсць 2 кубка, у мяне ёсць кроў. Мне патрэбна зразумець, куды яе даставіць. Гэта важна. Ну, да таго, як я пабягу з ім кудысьці. Хутчэй за ўсё вось сюды, я так разумею. Толькі патрэбна тады шлях адчыніць, бо з кубкам я далёка не улячу. Мне хутчэй за ўсё патрэбна нейкім чынам сюды забегчы. Не халяры сабе тэхналогію у вас. Добра. Ну, гэта сімвал. Ён жа сімвал святла, правильно? Чаму я? Ага, можа, мне патрэбна падсвяціць іх? Не? Абодва падсвяціць? Это недастаткова, добра. Яшчэ можа большых? Блин, іх да галеры там насамрэч, калі паглядзець. Так, гэта 2 падсветлены. У чым моя праблема? На Elden Ring заправляецца 500. Дзякую вялікі. Не разумею пакуль пазл. Ну, па тыпу, там дакладна павінен як масток з'явіцца, альбо нешта такое. Яшчэ раз? А чаму мне падаецца, я зразумеў. Я павінен прастраліць кроз іх 2 адразу, адначасова. Так, праз 2. Вось гэтага я не здагадаўся. По одному яны захацелі. Удало стаў, мне просто пашчасціла зараз. Так, возьмем дальні зараз кубачок, бо там далей бегчы будзе. Пакуль мы яго нясем. У мяне ёсць навіны, я ўжо дзяліўся з гэтым. Я займаюся зараз перакладам адной гульні, але калі дакладна не самім перакладам, я раблю прататып пераклада. Гэта амаль як просто малюнак ключа, вы разумееце, калі спасылачку. Вось, справа ў тым, што я вырашаю тэхнічныя хібы, спрабую зразумець, ці ўвогуле тэхнічна гэта магчыма для мяне, то бок магу ли я зрабіць так, каб тэкст, які мне патрэбна, у патрэбным выглядзе змяніўся хоць дзе ў гульне. І я магу павіншаваць сябе і каму цікава і вас таксама з тым, што ў мяне сёння атрымалася, прататып гатовы.
я магу нарэшце назваць гульню. Я ведаю, што я магу яе перакласць, і гэта тэхнічна магчыма. Пераклада самого, зразумела, няма, але, ну, далей ужо, скажем так, ужо проста рабіць яго. Гульня, назва гульні — гэта Disco Elysium. Хто не ведае Disco Elysium, таму можа і ўвогуле без розніцы так-то, але праца ідзе канкрэтна на Disco Elysium. У мяне атрымалася саме 4 дні, альбо 5, я дзяўбаў толькі шрифты. Гэта было самае складанае у стымаўская версія, любая версія. Любая версія падыдзе, яе можна мадыфікаваць. Самае складанае было замяніць шрифты. Тэкст я ўсяго займаюся гэтым можа ўжо 6-7 дзён, ну, па тыпу такіх поўных дзён. І першыя 2 дні ў мяне ўшло на тое, каб тэкст пачаць перакідваць. Пры гэтым я літаральна, можа, за ўсяго цалкам за 2 дні гэтых у першыя 6 гадзін я ўжо мог перакідваць тэкст з арыгінала, пераносіць яго, перакладаць на тое, што я жадаю, і запіхваць назад у гульню. Вось. Але... Так, яно потом наверх пойдзе. Давайте я зараз пазл трошки сканцэнтруюсь на ім. Праз PHP у якім сэнсе? Вось, я зараз адно пытанне не зразумеў. О, там можна разбіць шкло. Вось, і самае складанае было, вось па апошнія 4-5 дзён я заносіў шрифты, бо у гульне усе шрифты, якія ёсць у гульні, неважна на якой мове, у іх усіх не хапае неабходных мне літар. І каб выправіць гэтую праблему, мне прыйшлося перапакоўваць, браць самастойны шрифт і поўнасцю з яго рыхтаваць асет для гульні, якая яна можа зразумець. Вось, гэта было самае такое складанае выпрабаванне, таму я не быў упэўнены, што у мяне атрымаецца. Нарэшце гэта сёння атрымалася. У мяне гульня запусцілась, у яе той блок тэкста, які я замяніў на беларускія літары, ён поўнасцю замяніўся. Так што, у прынцыпе, ёсць прагрэс. Цікава, можа, ты ведаеш, як прычапіць гатовую экранізацыю для стымаўскай версіі, гатовую экранізацыю да стымаўскай версіі, да гоўгаўскай версіі. У сэнсе, што для пытання пра Disco Elysium там дастаткова ўзяць з Nexus Mods, проста спампаваць файлы і проста іх... Ну так, я зразумеў. Я, калі што, глядзеў, распакоўваў гэты украінізатар, і таксама яго шрифты спрабаваў уставіць, і яго шрифты не падыходзяць. Калі што. Я разумею, пра які ты украінізатары з Nexus Mods, якія, хутчэй за ўсё, ён адзін там. Дык вось, ты бярэш, спампоўваеш гэтыя файлы і заставляеш гэтыя файлы ў папку з гульнёй і замяняеш іх проста, ну, рукамі. Ось, яны будуць заменіць табе, і украінізатар будзе працаваць. Ось. Я аналагічна таму украінізатараў буду рабіць, ну, беларусізатар. Ось. Так. Са стымаўскай гэта працуе, а з гугаўскай не. Там нават такі файлаў няма. Не можа быць, у мяне гугаўская версія. У мяне адзіная, пачакай, Джокамас, у мяне Final Cut. Гэты самы гугаўская версія. Афіцыйная, ну то бок яна ў мяне проста гугаўская. Проста Final Cut можа адрозніваецца запакоўкай. Там можа быць іншыя асеты, яны могуць не падыходзіць. Бо гэта даволі розныя версіі гульні, калі што. Final Cut і арыгінал гэтага самага Disco Elysium. Гавару, бо літаральна сам... Ау, там было вочка. Там было вочка, якое мяне забіла. Давайте пашукаем, што у нас тут... Ага, і тут ні халеры-то і няма. Бо там толькі хлопча з дысочкам нам неабходным. Нам патрэбна тему разнайсці будзе. Дацягнуліся. Угу. Мне у самы низ, я так разумею, увогуле патрэбна. Ну так, я не вельмі бачу нейкіх варыянтаў, каб мне... Ну, хутчэй за ўсё гульня разлічвае, што я буду сам ганіць кожны раз пачынаць, калі буду рабіць памылку. У цябе не Final Cut. Хутчэй за ўсё, вось гэтым і ёсць абмежаванне, у гэтым і ёсць праблема. Бо гэты самы The Final Cut, ён якраз такі вось гэты украінізатар, ён разлічаны на The Final Cut. То бок у гоўгаўскую версію можна ўставіць, калі гэта Final Cut.
На жаль, на звичайну версію там по-іншому асети зроблені. Ось, їх можна було би, ну, я мог би подрихтувати, ну, теоретично, коли б мені було не шкода часу, я би мог подрихтаваць украінізатор, гэта же перапакаваць і падрыхтаваць яго для старой версіі. Тэоретычна. Але, ну, на практыцы там, ну, скажем так, мне шкада губляць по типу 3-4 дні толькі на гэта, і я лепей беларусізатарам у гэты час пабаўлюся. Бо зараз час яшчэ ёсць, бо ў мяне выпуск. Я магу гэтым займацца, але отпуск скончыцца, і тады у мяне будзе 3-4 гадзіны на тыдзень, а не на дзень. Вялікая розніца будзе ў хуткасці. Вось тут можна будзе прастрэліць, але мне толькі святло патрэбна. А святло ў мяне ёсць у самым нізе, так? У самым нізе. Пайшлі ў самым нізе. А чым яны распакоўваюцца? Unity? Не, афіцыйна ты не можаш распакаваць нічым, ну, то бок няма афіцыйнага распакоўшчыка. Але і ёсць зараз Unity Asset. Зараз я каб не схлусіў зараз з назвай. Оно у меня там папка ёсць адчыненая. Ну так ён. Unity Asset Bundle Extractor, і там яшчэ слова ў канцы, таму што ёсць две версіі гэтага экстрактара. Толькі я гавару, там не тое, каб усё проста. Там складаненька. Ну, карацей, вось гэты Asset Extractor, зараз адчыню яго. Вось ён. Unity Asset Bundle Extractor Avalonia. Вось так я зараз у чат напишу. Яго, каб гугліць, яго лепей скарачэннем гугліць. Гэтай прыладай можна распакаваць Unity Asset любыя, уключаючы тэкстуркі альбо што заўгодна, і ім жа можна запакаваць назад. Вось, тэоретычна задача ўзяць гэтыя шрифты, якія ёсць у гульне, а шрифты, ну, там шрифты, іх тэкстуркі, матэрыялы, правільна іх запакаваць у старую версію, але там трэба рэдагаваць файлы, то бок нельга проста экспартаваць і імпартаваць іх у іншую гульню. Трэба правільна адрэдагаваць файлы шрифтоў, каб яны падышлі пад старую гульню. Таму што хутчэй за ўсё там, ну, спасылкі ўнутры файлаў будуць паламаныя тады. Так што гэта, ну, гэта насамрэч там паколупацца прыйдзецца. А шрифтоў 6-7 штук. Так што, ну, там нормально. Там нормальна праца, я папярэджваю. Ось. Але магчыма. Я думаю, гэта, я зараз настолькі ў сваіх сілах упэўнены, я такі, да, я любую зараз гульню Unity распакую, вам перапакую, што заўгодна зраблю. Але гэта можа быць эйфарыя ад таго, што ў мяне атрымалася нарэшце, бо колупацца з гэтым некалькі дзён ужо трошкі здзябло. Так. А то нас трошки наверх закинуло. Святло. Ось тут мы можем прострелить. Ось. А сёння мяне выратавала, я вось, ну, я говорю, я дзябаўся, ну, там, нормально так дзён. Мяне сёння выратавала тое, што я знайшоў гайд ад украінцаў, як яны перапакоўваюць. Ну, вось гэтая магчымасць перапакаваць, ну, канкрэтна там ёсць тлумачэнне, мяне выратавала яшчэ ад некаторых падводных камянёў у гульне самой, і на што звяртаць увагу. Я, можа быць, яшчэ згубіў бы наверх дадаткова, то бок мне прыкладна яшчэ 2 дадатковых дні гэта сэканоміла. Ось, вельмі дапамагло. Як пакуй, якія спасылкі, шмат пытанняў. Там, скажем так, гэта людзі гайды пішуць. Ну, па тыпу на нармальныя такі па памерах, каб патлумачыць перапакоўку ўсё. Там не па тыпу файл просто націснуў, экспартнуў, забраў. Ну, не так працуе. Таму я просто не магу гэта хутка вам адказаць, таму што гэта тады будзе стрым аб тым, як тлумачыць, як канкрэтна кожная штука працуе. І нават з тлумачэннем там трэба відэа рабіць. Ну, альбо вельмі пакроковы гайд, каб было зразумела. Калі адзін раз зрабіў, ужо стала прасцей, я ўпэўнены, што заўтра, у прынцыпе, мне атрымаецца перапакаваць астатнія шрифты 6 штук, 5 альбо 6 штук.
Вось, і тады ў мяне нейкі рэзультат будзе, у сэнсе, што я магу адну... Я жадаю зрабіць, скажем так, як каб поўнае пацверджанне ў мяне было, я жадаю поўнасцю перакласці старонку новай гульні, калі мы абіраем там персонажа. Перакласці яго, каб даказаць сабе, што шрыфты паўсюль працуюць так, як патрэбна. Як перакладаць гульню? Калі што, мой план... Так, я тут павінен прайсці, мой план, я ў любом выпадку падзялюся, як гэта рабіць, то бок я поўнасцю гайд на гэта напішу. Пасля таго, як скончу з альфа-версіяй пераклада. Альфа-версія пераклада гэта ўжо поўны скончаны пераклад гульні, але ён будзе аўтаматычны. То бок амаль не нулевая рэдактура, хутчэй за ўсё будзе у гэтай альфа-версіі. Яно як аўтаматычна перакладзе, так і будзе. Вось, і ў гэтай альфа-версіі я планую дзяліцца ўсім гэтым, я буду посціць на кофе, рабіць пасты, тлумачыць, як кожная штука працуе, і рабіць спасылкі яшчэ на украінскія гайды. Ну, па тыпу я сам напішу сваю версію гэтага сваімі тлумачэннямі. Вось, таму што некаторыя рэчы, ну там яны амаль усё закрываюць, калі што гэта украінскія гайды, але мне можа быць лепей рознымі шляхамі адно і тое ж патлумачыць, каб было некалькі варыянтаў, і на іх гэтай скайдзе яшчэ спашлюся. Бо яны дапамагаюць. Ну, я толькі сёння на іх знайшоў. Гэта бы мне, можа, раней яшчэ выратаваў бы яшчэ час. Опа, вочка мы перамаглі раптоўна. І гэтую штуку забіралі. Я ўвогуле жадаў бы, мой план такі, ну, ўвогуле, глобальны план, зараз ужо магу яго поўнасцю раскрываць, ну, як я планаваю працаваць над гэтым. Я планую, зноў жа, у мяне будзе толькі 3-4 гадзіны ў тыдзень, у лепшым выпадку, калі што, у меня вольнага часу, гэта насамрэч я апошні свой вольны час забіраю на гэта. Так што, у прынцыпе, я планую, што я зраблю гэтую альфа-версію. Гэта даволі рэалістычная задача, таму што яна не патрабуе вельмі шмат майго часу. То бок я магу зрабіць гіганцкую працу за адносна невялікую колькасць гадзін, што мне падабаецца як ідэя. І з гэтым ужо я магу далей... Застаецца выправіць асноўныя хібы пераклада, то бок гэта ўжо уявім сабе, што я зрабіў аўтаматычны пераклад, гэта моя альфа-версія, якую я выкладаю ў агульны доступ. Я раблю гайды, як карыстацца, я нават, ну, не запакованыя файлы яшчэ збіраюся да яго дадаць, каб любы жадаючы мог бы ўзяць і проста змяняць гэтыя тэксты і дапрацоўваць яго пры жаданні. І планую яшчэ сам гэты тэкст дапрацоўваць, ну, прыводзіць яго ў нейкі пэўны стан, там, адэкватны, вось, каб таксама было людзям пакарыстацца. Вось, у выніку атрымаецца такі нейкі пэўны пераклад, які любы момант, любы жадаючы можа падабраць, яму не абавязкова праходзіць праз усе базавыя там разбірацца, як перапакоўваць асеты ў Unity, каб ён мог падабраць і змяняць тэкст, і тэкст змяняць, калі што, самае простое, ну, ва ўсей гэтай штукі. Ну, тэхнічна, самае простое. Вось, канкрэтна я говорю пра тэхнічнасць пытання. Пра нюансы перакладу гэта ўжо асабістая свая размова. Вось, і на кожным этапе, калі я буду чагось там новае адкрываць для сябе, я планую таксама дапісваць гэта, я жадаю гэтым падзяліцца з кам'юніці, я жадаю, каб было як мага больш людзей магло гэтым займацца. Улданікі гульні затое не возьмуце мяне за дупу? Файлы выкладаць не праблема. Ну, гэта... Не, успакойся. Гэта звычайныя моды, но гэта файлы і гульні, якія ёсць у кожнага, у каго ёсць устаноўленая гульня. Я думаю, яны толькі ўдзячны будуць, што патэнцыйная аўдыторыя можа прываліць за гэта. Так што, не, гэта не пытанне. Хто мяне за жопу тэарэтычна мог бы ўзяць, гэта ўладальнікі шрыфтоў. Гэта вельмі сквапныя людзі. Шрыфты каштуюць па тысячы і тысячы даляраў. Шрыфты, якія я ўзяў спецыяльна DRM-free, яны, ну, я нічога нікому не павінны, і я іх можна яшчэ commercial use выкарыстоўваць. То бок, калі хтосьці жадае манетызаваць гэты самае, хтосьці потым пажадае гэты пераклад манетызаваць, вось, ну, па тыпу прадаваць яго, за сваю версію зрабіць, калі ласка, я не супраць, па тыпу мне без розніцы, я жадаю гэта даць кам'юніці хутчэй. Скажем так, такая мэта. Тут мне дупачка, не-не-не, я ж DRM-free шрифты выкарыстоўваю, все нормально. Там пытанняў да шрифтоў няма.
Там шмат часу ўшло, каб моя жонка знайшла гэтыя шрифты. Калі вы не бачылі, шрифты гэтыя выкарыстоўваюцца ўжо гэтыя самыя. Яны ўжо выкарыстоўваюцца адпаведна ў шорцах і тыктоках. Па дыскаліжам, калі памятаеце, з першы стрым, ён ёсць як невялічкія нарэзачкі, і ён выкарыстоўваецца ў тыктоках, каб перакладаць тое, што я гавару. Вось, і гэта же шрифты пойдуць у гульню. Яны шчыра, ну, вельмі падыходзяць пад гульню. Нават расійскія шрифты, якія там выкарыстаны, на мой погляд, не настолькі адпавядаюць арыгінальным шрифтам. Так што, і гэта, ну, па тыпу, якасна яны. Мне падабаюцца. Вельмі крутыя. Так, дзе там яно? А навошта пачакайце, я можа паспяшаўся зараз крывёю гэтай. Ага, так, я паспяшаўся. Я ж з гэтым ні халеры не зраблю зараз. А я могу... О, я могу поставить, оно никуда не поденется. Цудовно, стой тут. Я хутка буду. Звычайна ў гульнях просто такое, ну, не робяць. Ты квеставы прадмет, ну, ён... Звычайна знікае куды-небудзь. У старых гульнях гэта такое настолькі часта адбываецца, што не магу нават пералічыць, як часта. Але не, вы глядзіце, знікла. Блін. Халера. Так было бы зручна. Паставіў яе ў адным месцы, потым падабраў у іншым. Можа вярнуўся на месца? Так, дакладна. Не, насамрэч гэтых кубкаў тут бясконца іх да халеры. Пытанне хутчэй я зараз ось спрабую далей прайсці. І мне падаецца, я памылку зрабіў. Мне патрэбна было... тут шкло яшчэ перашкаджае. Мне патрэбна будзе вецер сюды данесці. Мне, карацей, наверх патрэбна занесці некалькі элементаў, я зразумеў. Ну, у гэтым гульні я спрабую гэта зрабіць. Мною. Давайте-ка я спрабую зараз хукнуць да вось таго хлопца. Я чыню сабе праход такім чынам. Ось, з перакладамі гульні. Ну, калі што, я ўжо меў, скажем так, дачыненне да некаторых перакладаў. Некаторыя з іх даволі знакамітыя, ну, скажем так, адносна знакамітыя ў вузкім коле. Але я далёка не быў на галоўных ролях. І я заўсёды ведаў, што, калі шчыра, у перакладах большасць гулян мае праблему хутчэй са шрифтамі, я вам скажу. То бок, ну, у нашым выпадку гэта кірыліца. Яе, нават калі ёсць пераклад на расійскую, гэта не значыць, што на беларускую будзе пераклад. Вось, пераклады, якія я рабіў там даўно, гэта было 10 гадоў таму, можа больш яшчэ ва ўніверсітэце, гэта былі на расійскую, так што тут я зараз... Я магу перанесці нейкі пэўны досвед з таго часу, 10 гадовай даўніны, нават больш ужо, неяк на гэты пераклад, так што я вельмі шчаслівы, што магу ім скарыстацца. Вось, ну і зноў жа, пераклады часцей раней былі... шрифты гэта была праблема. Рэальная праблема, і яна заўсёды заставалася. Зараз ужо можа менш, таму што ў доступе ёсць шмат якія гульні не настолькі... Не кожная гульня мае свой рухавік, блін. Там, вось, напрыклад, можна ўзяць Unity, і ўсе гульні на Unity ўжо можна вось перапакоўваць адным чынам. Вось, часткова былі на некаторых перакладах такая праблема, што ўся каманда перакладу ўжо гульню пераклала, шрифты яшчэ не гатовыя. То бок, напрыклад, ідзе пераклад паўгады, там, альбо 6 больш месяцаў. І справа ў тым, што каманда перакладу амаль паспявае зрабіць ужо пераклад, а шрифтоў усё яшчэ няма. Іх з самага першага дня чалавек робіць і ніяк не можа зрабіць. Вось такія праблемы, напрыклад. Так што я вельмі шчаслівы, што я магу зараз сказаць, што так, гэта тэхнічна магчыма, і я не згублю там неверагодную нейкую колькасць гадзін на тое, каб проста са шрифтамі прадзяўбацца. Так, я не разумею. Так, я зараз, я калі ў свае думкі паглыбляюся, я губляю нахрен гульню. Так што мне трэба спусціцца ўніз, забраць там святло, а ўвогуле мне бы вецер яшчэ забраць, насамрэч. Вецер дзесьці ёсць паблізу, не? Просто каб адчыніць сабе кароткі шлях наверх потым.
не бачу. Ну ладно, давайте святло. Тут скоротить можна трошки. Да распрацоўшчыках напісаць, маўляў, ёсць пераклад ці ў Steam. І гэтага ніхто амаль ніколі гэта не здараецца. Ну, напісаць распрацоўшчыку, што ў цябе ёсць пераклад гульні, гэта дадатковая праца людзей. Калі вы адправіце такое паведамленне, то бок, ну, напрамую не саму, напрыклад, калі гэта не інды-студыя, а нейкая вялікая, не ведаю, BioWare, вось, то вы сутыкнецеся з тым, што гэта ваше паведамленне ніколі не трапіць да тых людзей, якія рэальна, ну, рабілі гульню. Ну, у сэнсе, што упакоўвалі гэтыя тэксты альбо іншае. І гэта гадзіны і гадзіны працы, за якія ніхто не жадае нічога плаціць. Грошыкі і так капаюць. Так што, звычайна, амаль ва ўсім, ну, суполкі перакладчыкаў на афіцыйныя пераклады ніхто і не... Ну, тое, што твой пераклад дадуць афіцыйна, ну, ніхто не разлічвае. Просто не існуе такога. Афіцыйна не дадаецца пераклады, калі хтосьці за гэта не заплаціць грошай. І то вы заплаціце грошай, вы праспансіруеце гэта, і студыя ўсё роўна можа, ну, там трэба дамаўленне пісаць, карацей, ну, дамаўляцца. Гэта грашовае пытанне, якое, ну, тут, на жаль, нічога не зробіш. Вось, таму амаль усе пераклады, яны аматарскія. Адзінае, бываюць выпадкі, калі невялічкія распрацоўшчыкі дадаюць пераклады, ну, моды, літаральна проста гэтыя жа моды запакоўваюць сабе. О, блин, забег не туды. Ось, такое бывае. Ёсць прыклады, калі распрацоўшчыкі актыўна карыстаюцца дапамогай кам'юніці і робяць нейкія інструменты, каб гэтае кам'юніці магло лёгка дадаваць пераклады. То бок дапамагаюць кам'юніці перакладаць іх гульні. Ёсць такое. Вось такое бывае. Мой прыклад самы актуальны, мне падаецца, з гульні, які я апошнім часам гуляў, гэта Timberborn. Гэта пра бабровую стратэгія. Там можна удзельнічаць у перакладзе афіцыйна, вы можете просто, ну, зрабіць свой пераклад, і яны яго дададуць. Яны жадаюць, каб як мага больш гульцоў магло пагуляць у іх гульню. Вось. Некаторыя студыі, якія разбіраюцца, ну, як лакалізацыю рабіць, таму што некаторыя інды-студыі не ведаюць, як лакалізацыю нармальна рабіць, ну, альбо лёгка яе зрабіць. Вось, яны гатовы проста, ну, нечым дапамагчы. Я, можа, зараз з апошняга, што я магу назваць яшчэ крутога, я, ну, трошкі там размова ішла пра Ведьмара 3, калі слэшер толькі пачынаў. Я паглядзеў, як перакладаць Ведьмара 3 і, ну, гулец, калі вы ведаеце, слэшер бай. Вось, там была размова па тыпу, як перакладаць увогуле гульні, ну, і чалавек вырашаў, што якую гульню ён збіраецца перакладаць. Я яму сказаў тады, што трэба браць гульню ў першую чаргу, якую ты жадаеш перакласці, вось жадаеш перакласці. А ўжо потым разбірацца, якая ў яе тэхнічная здольнасць. Вось, некаторыя гульні вельмі складана перакладаць, таму што тэхнічнае абмежаванне, некаторыя, ну, даволі проста. І самае простае апынулася Ведьмар 3. Ведьмар 3 мае выпушчаны ёсць Red Kit. Гэта афіцыйная прылада, якая вельмі мае магутныя здольнасці. Так, я ўсё яшчэ не адчыніў там. Мне патрэбна паветра, самага... Так. Зараз галоўнае не знайсці зноў сваю смерць. Мне патрэбна паветра. У Ведьмара 3 ёсць свая прылада, Red Kit, якую вы можете выкарыстаць, і вы літаральна можете гуляць у гульню і змяняць тэкст, напрыклад. Што не зусім правільна і зручна, таму што вы так здзяўбіцеся тонну тэксту перакладаць, калі шчыра. Таму што той час, па які вы патраціце на тое, каб пагуляць у гульню, ён расцягне ваш пераклад яшчэ ў часе на нейкую неверагодную колькасць. Дзе вецер? Я бачыў яго на гэтым паверсе. Альбо і на паверху ўсё ж такі вышэй. Дзе ветер? Я яго бачыў. Я цябе бачыў, я дакладна памятаю, ветер. Вось он, схаваны, блин. Дык вось, Red Kit дазваляе змяняць тэкст у любы момант. Там вельмі адкрытая здольнасць запіхваць тэкст назад. Карацей, усё цудоўна, я скажу. Ведьмар 3 цудоўная гульня для перакладу. Ім зараз актыўна займаецца цэлая купа людзей. Калі вы жадаеце далучыцца, далучыцеся, там літаральна проста сядзець перакладаць тэкст. То бок, ну, тэхнічная праблема там адсутнічае. Гэта да халеры працы, калі рукамі рабіць.
гіганцкая колькасць працы. Але калі вы жадаеце далучыцца, у вас ёсць вольны час, вы можете далучыцца да пераклада Ведзьмара 3 на беларускую мову. Гэта цудоўна, я лічу. А чаму рэальна? Усё ж такі рукамі перакладзеў это, ну, складаны працэс. Это шмат працы і там можа ў выпраўленні ў рэдактуры яшчэ больш. Тым больш у такой велічэзнай гульне, як Ведьмар 3. Альбо невялікія распрацоўшчыкі зацікаўленыя ў перакладах, альбо вялізныя ў рынку. Ну, я скажу, CD Projekt Red вельмі выключная студыя ў гэтым сэнсе. Ну, я больш вам прыкладаў, гэта першы і апошні прыклад, які я вам могу прывесці. Такой вось, ну, калі вялікая студыя літаральна спрабуе дапамагчы, як толькі можа ў перакладзе кам'юніці, каб яны маглі перакласці гульню і не памерці на гэтым. Так, ветер ёсць? Давайте, я магу просто адсюль стрэльнуць, так? Ёсць, нарэшце. А зараз у самы низ забраць святло і зноў падняцца наверх. Слэшеры асобна ад Руді? Не-не-не, яны разам. Павінны быць разам. Таму што гэта ідэя з пачатку слэшера. Ну, першапачаткова гэта ідэя слэшера. Ось, таму што з ім, ну, ён цікавіўся увогуле, як гэта адбываецца, ну, я ім падказваў. Ось. А потым пайшла гаворка ў Руді, і мне падаецца, яны разам. І каб вы разумелі, там яшчэ замешаны гэта самае выдавецтва Трасянкус у гэтым. Чалавек дапамог ім наладзіць платформу, на якой зручней будзе гуртом перакладаць. Так што шмат хто ўжо на выдавецтва Трасянкус, гэта той, хто пераклаў Сталкера другога і гэты, як ён, Baldur's Gate 3. Вось ад іх. Так. Вось адсюль. Падаецца, я змогу стрэльнуць. Кайфы. Так, не кидай кубачки, а то знікнуць. Не, халера з імі, з кубачкамі, он же без крыві. Мне важна было адчыніць шлях. Ну, я насамрэч загаварыўся і шлях не... Так, я там не скокнуў уніз. Мне патрэбна было тут шлях адчыніць. Зараз трэба зразумець, куды ён мяне прывядзе і куды я магу. Таму што кубачак няма куды паставіць так-то. Ага, тут яшчэ дзесьці патрэбна. Вось з таго боку, мне падаецца. Бачце? Яшчэ масток патрэбна. Я чуў некалькі прыкладаў, калі распрацоўшчыкі мы перакладалі вашу гульню, проста марозіліся. Так, гэта вельмі частая херня. Відаць, дзед Максим? Ну, тут челлендж, ну, тут літаральна... Фігня. Не залічыла. Ладно. Добра. Есть. Я залічыла. Вось, вялікія распрацоўшчыкі часцей за ўсё яны нават не адказваюць на такія паведамленні. Ну, нават калі петыцыю ствараць, гэта, ну, распрацоўшчыкі не пашавеліцца нават. У іх быў, скажем так, у іх бюджэце было разлічана на такія лакалізацыі, на што лакалізаваць яны ўжо разлічылі. І звычайна гэта невялічкія распрацоўшчыкі, якія могуць дадаць штосьці. Напрыклад, калі ў іх ёсць, яны зарабілі ўжо грошай, яны такія, блін, мы можам яшчэ пашырыць свой рынок. Вось, і яны могуць перакласці на іншую гульню, на іншую мову нейкую. Вось, самастойна. Звычайна, зноў жа, я нават калі бачыў прыклады, гэта не памятаю, гэта з якога году, якая гульня, ўжо нават не буду гаварыць, нават не буду спрабаваць узгадаць. Дык вось, была такая сітуацыя, што кам'юніці тады стварыла свой пераклад, нават некалькі версій, вельмі якасных, вельмі якасных. Студыя не перакладала гульню, ім петыцыі пісалі, здзяўблі іх. Вось, калі з'явіліся афіцыйныя, ну, вось гэтыя скрадзеныя, ну, як скрадзеныя карці, пірацкія, не ведаю, аматарскія пераклады, правильно, будем ўсё ж такі па тэрміналогіі. Вось, з'явіліся аматарскія пераклады, студыя праз 2 гады пасля гэтага пачала варушыцца. Яна ўзяла, забараніла гэтыя пераклады, яна... Гэта калі што, калі я зараз магу памыляцца, мне такое адчуванне, што гэта BioWare ўсё ж такі была, можа быць памылка. Не памятаю, якая гульня ўсё ж такі. Вось, і яны, карацей, зрабілі пераклад, які адрозніваецца і горш, чым вось гэта аматарская. Вось. Вельмі падобна на EA, але не яны, я думаю.
Рынак згубіла? Не, гэта людзі, яны, ну, ведаеце, гэта людзі, якія працуюць, скажем так, я называю гэта людзі, якія глядзяць на ўсё праз Excel. Да Excel ніякіх прэтэнзій, Арыгана, ўсё ў парадку зараз з Excel. Вось, але просто ведаеце, людзі бяруць, ну, там падлічылі смету ўжо, падлічылі, колькі ім гэта ў бюджэт і колькі разлічаны прыбытак з гэтага будзе. І ўсё, на гэтым, скажем так, ініцыятыва ніякая іх ужо не цікавіць. Пытанне, гэта прынясе больш, ну, па тыпу, зрабіць яго прынясем больш грошай альбо не. І яны могуць памыляцца. Гэтыя людзі з Excel-камі, яны даволі часта памыляюцца. Напрыклад, яны разлічваюць, што рынок вельмі маленькі, а ён насамрэч значна больш, чым яны разлічвалі. Памылка ў Excel-кі ёсць, ну, якую яны зрабілі, то бок памылка іх. Але яны гэтага не прызнаюць ніколі. Занатавала ў Excel. Ну, ўсё мне капздае. Ось. Так што, ну, вялікія карпорацыі ў гэтым сэнсе, ну, такое. Яны вам не сябры. Ось, увогуле. Вельмі важна зразумець, што любая карпорацыя, якая больш там, па тыпу, любая кампанія, я скажу, любая там больш за 100-200 чалавек, часцей за ўсё, амаль заўсёды, гэта кампанія, якая зарабляе любы бізнес так-то ўвогуле, для заробка грошай, так? І чым больш карпорацыя, тым менш у яе ёсць меркаванне, скажем так, нейкіх асабістых людзей у ёй, яно ператвараецца проста ў механізм. Ведаеце, проста механізм. Ніякай чалавечнасці гаворка не ідзе. І гэта механізм, якой робіць адную рэч, зарабляе грошы. Вось, і так яно і працуе далей. Вось, так што вы сустрэнеце з тым, што людзі будуць проста падлічваць у Excel-ках, наколькі людзей звольніць, колькі людзей наняць, колькі там перакладаў зрабіць, а што варта рабіць, што не варта рабіць. Так. Мы сюжэтна, мы зараз эту вялікую залю скончылі, велічэзную, вельмі прыгожую. Сюжэтна мы зараз знаходзімся на поўначы Нозгота. Мы у логаве вампіра вельмі старажытнага, які можа даць нам адказы на нашыя пытанні. Мы у старажытнасці зараз, у далёкім мінулым Нозгота і яшчэ да падзеі асноўных гулін, ну, як, скажем так, гістарычных падзей. Мы ў часе, калі нам могуць даць усё ж такі адказы. Мы не ведаем, хто мы такія. Таму што мне падаецца пытанне. Зараз яму Разелю раптоўна распавядуць пра тое, што ён з'яўляецца не Сарафан адным з людзей, а ён заўсёды быў адным з першародных вампіраў. Вось, зараз ідзем размаўляць з вампірам. Janos Audrin? It is heartening after all these years to hear my name spoken without contempt. Raziel? My child, what have they done to you? I have been dragged through hell and back. All it seems to reach this moment. But I don't yet know why. For thousands of years I have waited, alone here, losing faith. At the time of the binding, 9 guardians were called to serve the pillars, and I was summoned as the 10th guardian, the keeper of the Reaver, the weapon of our salvation. Over time, our race died out, until I alone remained, sustained only by my obligation to you and by my guardianship of the blade. And the other 9? Why did their guardianship not sustain them? I don't know. As our race dwindled, the humans prospered. I have watched over the centuries as our history faded into myth and finally receded altogether. The humans have forgotten us entirely and claimed the pillars for themselves, wholly ignorant of their true purpose. To them, I am merely a devil,
the origin of their vampire plague. Why would the Pillars summon human guardians then, if they are meant to be served by vampires? The Pillars choose their guardians from birth, Raziel, and vampires are no longer born. This is the crux of our dilemma, and this is the terrible irony. With their vampire purge, the members of the Circle have assaulted the very architects of the Pillars they are sworn to protect. They have embarked on a treacherous path. With every vampire they kill, the humans are slitting their own throats. They know I'm up here, beyond their reach, and it terrifies them. You can see how they flaunt their kills to torment me, or perhaps simply to lure me out. They have this foolish notion that destroying me will somehow topple our entire bloodline. Thankfully, we're not that fragile. I have seen them mustering their forces in the village below. Yes. I don't know what they're plotting, but I fear our time may be bitterly short. Mankind seems to have brought you only torment and grief. You must hate them. They fear what they don't understand, and they despise what they fear. But no, I do not hate them. Vorador does. He has suffered much. He cannot forgive them. Should they be forgiven? They don't understand what they're doing. They are simply unenlightened and vulnerable to manipulation. So, it's all true then, what Cain and Vorador have told me. I really am some kind of unholy vampire messiah. Unholy? No. Messiah, perhaps. I don't like that word. It smells of martyrdom. Raziel, your role in this world's destiny is more crucial and more benevolent than you've allowed yourself to believe. Your journey will not be easy. Dark powers are allied against you. But I think you already know this. You appear to have been cruelly tested. The binding must be secured, Raziel. The Pillars are the lock. And the Reaver is the key. Yes. The Reaver is here. Why do I feel nothing? The most formidable weapon ever forged by our swordsmiths. They infused the blade with vampiric energy, empowering the Reaver to drain our enemies of their precious lifeblood. As Janos presented the blade, an inexplicable sense of dread crept over me, more palpable than anything I'd felt before. I was at once horribly repelled by the sword, and yet irresistibly compelled to touch it, to take it up. Please, take it away from me. I fear you have been followed. You must save yourself, Raziel. Janos! No! My surroundings whirled sickeningly, and I found myself transported safely away from the ambush to an adjacent chamber. Janos had delivered me from the Sarafan, selflessly forfeiting his own safety to preserve my life. And now I feared that my newfound mentor would be slaughtered by the very crusaders I had so recently revered. The irony pierced me, and with dawning horror, I realized that I had been duped by Mobius from the beginning. For the Sarafan had simply followed the path I gullibly blazed through this sanctuary, and had arrived bearing Mobius' staff. Thus armed, they had Janos at their mercy.
Through the door, I could hear them battling, less than a dozen paces away. But it may as well have been 1,000 miles, for this barrier was sealed by elemental forces I did not possess. It seemed Janos had conveyed me into the heart of the fire shrine. I thought perhaps if I could galvanize the forge and imbue the Reaver in time, I might have a slim chance of saving Janos from his grisly fate. Угу. Окей, давайте прабяжымся аб іх размове. Там насамрэч не тое, каб шмат, ну, зусім нечаканых паваротаў, так? А Разіэль усё ж такі быў адным з першародных вампіраў. Чаму ён потым яго палічылі адным са святых Сарафан, мне не зразумела, таму што вось Сарафаны гэта людзі, якія варваліся ў крэпасць, гэта і ёсць Сарафан. І раней у першай частцы гаварылася пра то, што Разіэль адзін са святых Сарафан. Ён калісьці адзін быў з тых, хто ў гэтым крыжаковым паходзе і ўдзельнічаў, загінуў толькі. Вось. Так. Дзе твая сківіца? Вось, ну, прыкладна такая размова ў іх адбылася, што, ну, вось так, як выглядаў гэты хлопча Янос, вось так і павінны выглядаць першае пакаленне вампіраў. То бок Разіэль калісьці выглядаў канкрэтна так. На Ведзьмара першага адпраўляецца 100, дзякуй вялікі. Вось, і мы, атрымліваецца, у той сітуацыі, калі, у прынцыпе, нічога супер невядомага нам не было. Мне былі падазрэнні вялікія, што Разіэль з'яўляецца адным з першага пакалення. Ён ім і з'яўляецца. Што цікавага новага, сказаў гэты вампір, гэта тое, што слупоў там, па-мойму, 9, але ахоўнік, ну, гэты Янос, ён з'яўляецца 10-м ахоўнікам. Ён ахоўнікам з'яўляецца Сол Рівера. Вось. І ён адзіны з усіх ахоўнікаў застаўся, ну, жывы. Астатнія ахоўнікі з часам загінулі. І што цікава, слупы зроблены так, што яны абіраюць сабе наступнага ахоўніка, яны самастойна абіраюць сабе. З-за таго, што вампіры не нараджаліся, іх раса пакарху пачала выміраць, то гэтыя самыя людзі сталі новымі ахоўнікамі. І ў выніку людзі сталі ахоўнікамі гэтых слупоў і балансу сусвета, пры гэтым забіваючы вампіраў, якія і былі архітэктарамі гэтых слупоў. Вось такая, ну, дзіўная халера. Вось, ён ахоўнік Сол Рівера. Сол Рівер быў у яго там у скрыне, але ёсць праблема. Чамусьці, вось гэтага моманта, калі мы ў папярэдні раз, зараз, калі мы бачылі гэты меч ёсць у нас, ну, нагадваю. Вось гэта меч, які, ну, дзе там, з'яўляйся. Сол Рівер, ты чаго? А чаму ён не бачны? Што з ім? Дзіўная халера. Карацей, Сол Рівер у нас ёсць. Гэта ён у духоўнай сваёй форме, і мы, ў прынцыпе, апынуліся ў адной кропцы адначасова з Сол Ріверам, рэальным, матэрыяльным, і з духоўным. І зноў жа гэта магло прывесці да нейкіх зменаў у будучыні, але Разіэль адмовіўся нават кранаць Сол Рівер, ну, пазбавіцца ад гэтага. Вось, не ведаю дакладна. У Разіэля было вельмі моцнае жаданне ў яго ўзяць у рукі, вельмі моцнае. Гэта, хутчэй за ўсё, было зноў, скажем так, яго будучыня, якую яму патрабавалася, скажем так, зрабіць. Але ён зноў ад яе адмовіўся. У выніку, як бы, меч застаўся там у версе. У гэты момант Сарафаны атрымліваюць Сол Рівер, і стала вядома, як, ну, Сол Рівер трапіў у рукі людзей. Потым ён стане гэтым самым, ну, ужо мы ведаем, што ў будучыні Сол Рівер будзе скарбам, які будзе належаць людзям. Яны будуць лічыць гэта людскім скарбам. Ось. Насамрэч, Разіэль і Сарафан таксама. Вось я не вельмі магу зразумець, як гэта можа, ну, як так атрымалася, што гэта адбылося. Ён жа, ну, вампір, так? Як у гэтым часе ён стаў адначасова чалавекам. Ось. Ну, мне проста цікава, як яно адбылося.
Тут наших 3 салата, 2 мяча. Ну, вось і амаль тое ж саме. Так, давайте захаваемся. Ён нас выратаваў, Янус нас выратаваў, адправіў у іншы пакой, таксама ў гэтай крэпасці. У кузню для Сол-Рівера, якая вогненная кузня. Зараз мы можа быць, зможам яго выратаваць, але мне падаецца, мы ўжо занадта позна будзем. Вось, але вогненная Сол-Рівер гэта гучыць добра. Так, ну як звычайна у нас пазл ёсць, які патрэбна вырашыць. У нас ніякай формы Сол-Рівера няма. Паглядзіце-ка, хто тут у нас. Вельмі падобна на Разіэлі персанаж. Цікава. А што гэта ўвогуле? Запальнічка, добра. У нас ёсць з чым паскакаць далей. Ага, мне хутчэй за ўсё патрэбна не ёй карыстацца спачатку. Ай, блин. А як вернуцца назад? Уверх туды? А ё-моё. Можна кайласка не трэба? А, яно будзе затапліваць далей. Цікава. Цікавы канцэпт. Ну, я зараз ацэньваю проста. Вось, калі я зразумеў. Калі яно затушылася, то пазл зламаўся. Мне патрэбна данесці і паспець. Так, добра. Адтуль? Куды мне патрэбна тады яго данесці? У самы канец? Это будзе нескладана. Давайте паспрабуем. Бярем. Запаливаем і далей просто скакаць. До самага канца. Нічого пакуль што звыш. Эта частка опустилась, и зараз мы ее можем карыстацца, каб ветер подставить, атрымаць сабе. Нам этой платформы прыйдзецца. А? Ён так і застанецца? Добра. А як я тады ім скарыстаюся, калі я пад вадою тут? А ніяк же я не скарыстаюся, правильно? Незразумела пакуль, ладно. Святло ёсць. Так, где там наши? Это кришталь сверху. Вось там ён. Эй. Ну-ка. Да. Давайте обойдем. Ось, нарешті. Зараз унизим можем взять ветер. Так. Вот это элемент. Угу. Это тільки часово було. Добре, зрозумів. Блин, салаты ўсе з'едзены. Оп. О, для гэтага патрэбна толькі адзін было выкарыстаць. Ну добра, а то я думаў, зараз усе 3 прыйдзецца тыкаць. Я яшчэ на самым удалым стаў. А, не на самым удалым. Мне ж патрэбна будзе прынесці яго на іншы бок. Так, агонь там з іншага... Ну, тут усё далей ўжо тэхніка. Усё лёгенька.
Мы бярем факел, забираем там з бакоў і нясем яго до самага канца. Вось гэта. Ось, наконт стрыма па ДНД, ён усё яшчэ па плане, то бок нічога не змянілася, будзе ў суботу па звычайным часе, то бок А5 па Польшчы і А7 па Мінску. Вось. Зноў ж нагадваю, гэта не гульня ДНДшная, гэта будзе выключна, скажем так, лекцыя, не ведаю. Лекцыя проста гучыць сумна. Але гэта хутчэй аповед аб тым, як пачаць зараз гуляць у ДНД і што рабіць, калі у вас няма сяброў на гэта. Вось, як па тыпу, як пачаць увогуле з нуля, самага нуля, і буду дзяліцца досведам да самага максімуму па тыпу зараз, дзе я ўжо 7 гадоў у ДНД, якія хітрыкі я выкарыстоўваю. Я не ўпэўнены, што ўсё, што я сабе адзначыў, мы паспеем на стриме разглядзець, бо я не планую яго рабіць на доўгім па тыпу на 2-3 гадзіны, я планую яго на гадзінку, можа паўтары зрабіць. Ось, таму я лепей разаб'ю гэта на некалькі частак, бо яно ў мяне не напісана па тыпу поўнасцю тэкст, які я зачытаю. У мяне напісаныя апорныя пытанні, якія я буду жадаў бы падзяліцца, але за кожным з іх ёсць цэлая гіганцкая проста гісторыя, якую я хутчэй за ўсё забуду, калі буду рабіць вялікі стрым, то хутчэй за ўсё я буду пад канец проста стамляцца і не паспею ўсё распавесці. Вось, таму я лепей вам пакрыху распавяду, лепей некалькі стрымоў такіх зраблю. Вось, паглядзім. Наогул сяброў няма, што рабіць? ДНД ідэальная штука, каб трымаць сабе сяброў. Праверана. Дзіўны час. Так, табе патрэбны, я скажу, для ДНД табе патрэбны мінімум адзін чалавек яшчэ дадаткова. Табе не абавязкова збіраць там гіганцкую групу людзей, дастаткова аднаго чалавека яшчэ, акрамя цябе. Аднаго сябра. І пры гэтым, можна... Да мяне прыходзяць людзі, пытаюць, будуць ли гульні ДНД. У мяне, шмат людзей, я па тыпу магу зараз знайсці сабе сяброў, просто простое, што скажу, што я данжн майстар. Вось настолькі гэта працуе. Ось. І гуляць з ім у ДНД? Завесці адказ на завесці каточка. Так, пытанне. Як мы можам... Это хутчэй за ўсё праз святло я магу там дабрацца далей, бо іншага тлумачэння ў мяне няма. Бо мне патрэбна гэтае вогнішча хутчэй за ўсё данесці да самага канца, то бок на самы верх. Так. Так, яно спрацавала, як я чакаў, добра. Але дасць яно мне паветра. Дасць. Цудоўна. Мне больш і не патрэбна. Чакай, хлопча. Можна вышэй, калі ласка, мяне? Можна? Не, можна яшчэ вышэй. Не, калі ласка, яшчэ вышэй. Можа, я тады неправільна зразумеў. Я пакуль не ведаю, як гэты пазл вырашыць. Трэба падумаць. Мне патрэбна агонь перанесці з аднаго боку вось туды, хутчэй за ўсё, проста ў кузню. Я правильно разумею гэты пазл. На героя мяча і магіі 4000 адправіць. Дзякую вялікі. Так. Дед Максим, у меня есть отказ для тебя, як гэта працуем. Карацей, стрімеры не зарабляюць ад таго, што іх глядзяць, сам факт прагляду нічога ніяк не ўплывае. Адзінае, што робіць Twitch, улічвае, гэта прагляд рэкламы. Вось, напрыклад, у мяне яна ўвогуле адключана. Давайте я ж могу захавацца ў сярэдзіне пазла. Вось, ён дае за прагляд рэкламы, і падпіскі. Вось за гэта стрімеры грошы атрымліваюць. Зноў жа, гэта не зусім смешныя грошы, і рэклама, і падпіскі, там шмат чаго зрызаецца.
Праглядваць можна некалькі стрымераў адначасова. Я скажу, калі вам цікава глядзець некалькі стрымераў адначасова, глядзіце некалькі адначасова, таму што, ну, па-рознаму бывае, так? Гэта просто сам факт таго, што вы глядзіце стрымера, нам прыемна. Нам прыемна, што ты, дзед Максім, сам ведаеш. Ты бачыш людзей, што людзі актыўна нешта абмяркоўваюць у чаце, абмяркоўваюць з табою, колькасць гледачоў, гэта прыемна. Гэта просто сам факт прыемна. Колькасць паказваецца, ну, то бок яна будзе падзяляцца колькасць праглядаў, то бок у цябе, напрыклад, ты будзеш 10-м гледачом, напрыклад, у аднаго стрымера і 20-м гледачом у другого стрымера. І яны будуць адпаведна паказвацца 10 і 20 у розных стрымераў. Вось, так што, ну, вось так яно і працуе, ніякага там сакрэта няма. Ніякіх грошай у гэтым не замешана. Так. Можна без гледачоў зарабляць? Ну, тэарэтычна так. Калі ў цябе гледачы, якія прыходзяць паглядзець рэкламу, то на гэтым ты заробіш. Але вось тут Twitch можа, ну, цябе і забаніць, калі гэта, ну, боты нейкія, палічыць, што боты. Так. Без гледачоў, на працы зарабляць. Так, я скажу, асноўны мой прыбытак — гэта праца. 8 гадзін у дзень. Гэта асноўны прыбытак. Twitch пакуль нават не блізка. Тут дай бог, што каб гэта самае маё карыстанне перакладам, ну, бо я буду выкарыстоўваць хутчэй за ўсё чат GPT, паспрабую чат GPT. Вось, за яго карыстанне патрэбна плаціць грошыкі, калі ў такой колькасці перакладаеш, то мне бы хоць гэта акупілась бы там $10-20 можа уйдзе. Не ведаю, можа больш, можа менш. Трэба будзе яшчэ падлічыць колькі. Так што спадзяюся, хоць гэта акупіцца. Са стрымоў хоць і неяк. Так. Унізе там агонь ёсць, але я ж не магу так хутка далёка залезці. Ну, ён же... Ну, давай паспрабуем. Зараз паспрабуем з гэтым агнём унізе. Я хоць пагляджу на яго. Так, святло. Ну, давайте вось так. А вось гэта чаму так нечакана? І што ў нас такое? Там унізе ёсць вогненная, так. Так, можа мне атрымаецца. Дайце-ка. Эй, Бразіль, што ты робіш? Так, але ж... Ну і ўсё, ну зараз наверх залівае. Не, адсюль дакладна не патрэбна. Патрэбна з іншага боку. Хутчэй за ўсё па бакавых платформах гэтых рабіць. Так, але на сваім канале я знайшоў майлстоун, што мне трэба ў сярэднім 3 гледача, і потым Twitch дазволіць зрабіць наступны крок да заробку. Так, гэта называецца афіліейт. Ты атрымаеш магчымасць увогуле, ну, па тыпу атрымліваць падпіскі. Ну, то бок кнопка подписки з'явіцца яшчэ некаторыя здольнасці, вось гэтая рэклама з'явіцца. Ну, гэта, ну, першы шлях, скажем так, хоць нейкага заробку з Твіча. Вось. Twitch забірае 50%, я ўжо расказваў гэта, там... Гэта складана, карацей. Давай я патлумачу, я зараз выбачаюся, што перабіваю, мы тут гэты пазл будзем яшчэ скакаць. Дык вось, Twitch забірае 50%, але з гэтых паловы, то бок, напрыклад, падпіска $5, так? 50% забірае Twitch. Але з гэтых $5 яшчэ з гэтай паловы, $2,5 будуць вычаты на тое, каб, скажем так, перадаць табе грошы. Не ведаю, Twitch не тлумачыць, у яго ёсць яшчэ дадатковыя грошы, якія уходзіць кудысьці з гэтых $2,5. І ў залежнасці ад рэгіёна ты атрымаеш з падпіскі ў $5, ну, скажем так, Беларусь, по-мойму, 10-20-30 центаў, карацей, з $5 падпіскі. З Польшчы больш, нешта 50 центаў. І я чуў, што ў Брытаніі, ну, з брытанска-амерыканскай падпіскі ты з $5 можаш атрымаць сабе $1,5-2. Вось такі расклад. Так што, ну, $5 падпіска, ну, гэта... Вось тут яна невядома куды ўходзіць. Я не ведаю, куды яна падзяваецца, і вось такі расклад, я сам здзівіўся. Так. Так што гэта, ну, такое, там не палоў, там менш, там значна менш. Так. Вогнішча. Так.
Мы бярем вогнішча. Мы бярем... Страляем ось туды... А, я не магу з ім страляць уверх. Добра. Полежи тут. Давайте, зараз я толькі спушчу крышталік. Ну, запушчу яго. І агледзімся просто. Мне падаецца, ось там злева знізу можна скокнуць. Вось там была нейкая. Альбо гэта... Трэба план. Я думаю, вось справа, вось так, і далей там... Не, злева, можа, лепей бачна будзе. Просто камера яшчэ не вельмі дапаможа мне. Добра, любы шлях, у прынцыпе, падыдзе. Я бяру яго і просто аблятаю у бок. Галоўна толькі не спяшацца. У папярэдні раз я занадта хутка скочыў і не заўважыў вось гэтых калон злева і справа. Поехали. Камера, ты не дапамагаеш. Камера, ты що робіш? Камера. Дякуй. Я там нават не бачу, куди лячу. Давай, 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 давай. Уф. Нарэшце. Што я павінен тут зрабіць? У мяне ёсць запальнічка. Так, у мяне ёсць факел. Куды я яго павінен прыткнуць? Вось тут нешта прыкласці яго, не? Я думаў, што мне сюды патрэбна. Няўжо не сюды, не? Не можа быць. Эту запаліць? Не. Што за халера? Гэта для чаго пытаюся, патлумачу. Моя мэта падтрымка, таму шукаю найбольш эфектыўны шлях, таму падпіска не варыянт. Рапуха цісне, ну вядома. А донатны не ўсе робяць. Ну і праз расійскія платформы не падтрымліваю. Ну, в прынцыпе, я разумею. Ну, в прынцыпе, тая ж самая дылема. Так, я не разумею, што я павінен зрабіць? Вярнуцца, там слуп быў. Дзе слуп? Які слуп? Ось тут? Алексей, я спецыяльна чакаю зараз. Я вось у гэтым пакоі. Мне патрэбна пасярод крыві слуп. Ну так, ёсць. Гэта слуп з паветрам. Ну... І ўсё. Ён з паветрам, па тыпу я там магу на ім забраць сабе ў Soul River паветра. Ён мне нічога як бы не дае. Раптам гэта не паветра, а газ. Вось калі шчыра, гульня можа такія нечаканыя павароты і рабіць. Я зараз не здзіўлюся, калі так яно і ёсць. Было бы лагічна. Вось чаму раней не з'явілася? Я ж бачыў, ну, па тыпу я падыходзіў. Ладно. Запрацавала. Я спецыяльна падышоў, я думаю, гэтае месца і патрэбна запаліць, толькі сімвал не з'явіўся. Я магу взаимодейнічаць. Так, тут такога шмат, бо вельмі ідэальнае месца патрэбна быць, каб яно спрацавала штосьці, такога хапае. Добра. Але ж... А, я атрымаў элемент, усё, правильно. Не, пачакайце-ка. Гэта я атрымаў элемент. Вось, зараз я магу забраць у Soul River гэтую моц.
I plunged the Reaver into that furnace and forged the blade with elemental fire. With the Reaver thus imbued, I was now armed to unlock the elemental barrier and rescue Janos from his executioners. Мне видається, ми вже спазнілися до Януса там рятувати його. А, почекайте-ка. Давайте заховаємося. Поки заховання близько. Бо наступне невідомо де буде. Не почекали, так. Вельмі добрий сарафан. Яны толькі гэтым і вядомы. Капс да Янусу, 100%. Не мог ему это пережить. Это Розиэль? Look at his black heart. How it still beats. Это реально Розиэль? Гэта ён у вось зараз. Intends to bury us alive. Raziel, we must get out of here. Remember the sword. Той катаклізм, які адбыўся ў гэтым месцы, ён хутчэй за ўсё адбыўся з-за таго, што адначасова ў гэтым патоке часу апынулася два Розиэля, я так разумею. I'm sorry. I failed you. No, Razia. Perhaps this was my true purpose. Simply to save your life this once. While I have taken yours. Embrace your destiny, Raziel. You must reclaim the Reaver. It was forged for you and you alone. Without it, there is no hope. As I backed away from Janos's body, I was overwhelmed by a sense of self-loathing so deep I could barely contain it. In that instant, I rejected all that I ever was and embraced the role Janos had safeguarded for me so patiently throughout the centuries. I knew then what I had to do, the task for which I was uniquely prepared. I would pursue the Sarafan dogs to their loathsome fortress and avenge Janos Audrin's murder. Mobius would pay dearly for his treachery, and my Sarafan brethren would reap the horrors they had sown. I would retake the stolen Reaver, which was rightfully mine. And finally, when all these debts had been paid, I would reclaim Janos Audrin's heart from their filthy, unworthy hands. If the heart was truly imbued with the power to restore vampiric unlife, its highest purpose was clear to me. I would restore the heart to Janos, and thus undo the vile crime committed by my abominable former self. Сэрца Яноса ўсё яшчэ білася, то бок яго забралі яшчэ б'ючымся, так? Окей, я не вельмі разумею, куль Розиэль вырашыў, што сэрца яму дапаможа. Ну, вярнуць яго добрая думка, але навошта? Ну, я не вельмі зразумеў логіку Розиэля зараз. Оп, яшчэ катсцэны.
So, these demonic pests were not merely the product of Nosgoth's corrupted future. For here they were, hurtling back over 5 centuries to pursue me. These creatures, I suspected, were minions of the unseen forces that had hoped to control me. This was the tangible expression of their displeasure. These demons were unleashed as the penalty for my disobedience. Ти... Ось, нарешті. Цікаво, колькі таких буде. У катсцені, атрымліваецца, Янас помер. Ну, яго забіў Разіэль. Адзінае, што я не разумею, я думаў, я шчыра лічыў, што тое, што Разіэль з'яўляецца лідарам гэтых самых Сарафан, гэта нейкае гістарычнае непаразуменне. Ну, па тыпу быў чалавек Разіэль, альбо не Разіэль, і там просто нейкае, ну, скажем так, адбылося нешта, што просто ў гісторыі заблыталася. Ну, просто блытаніца. Вось. А тут атрымліваецца, што насамрэч існуе версія чалавека Разіэля. Якім чынам першародны вампір стаў выглядаць як чалавек і стаў чалавекам і стаў паляваць на вампіраў? Што канкрэтна здарылася ў гэты момант? Nosgoth. Let me enlighten you, poor Raziel. Гэтыя пачваркі хутчэй ўсё дасылаюцца нашым тэнтаклевым сябрам, да якога мы зараз хутчэй ўсё пройдзем як мінімум міма яго. Так, я зараз забудуўся. Мне у гэты бок. А давайте попробуем мячом забить. Мне патрэбна... О, господи. Ось. Бо мне душа патрэбна. Пайшла душа. Зараз даведаемся, можа, з сэрцам звязана. Магчыма. Я спадзяюся, адказы нейкія будуць. Галоўнае, а чаму вы з дэманамі не змагаецеся, Сарафан? Бескарысная, блин, паляўніча на вампіраў. Я павінен здагадацца, калі ў гэтым наборы атак будзе адчынены вось момант, калі я магу трапіць у ворага. Яго прадказаць немагчыма, толькі проста пашчасціць табе можа. Всё? Гэта было апошні? Не? Не апошні? Окей. Цікаво. Ладно. Прыгожыя істоты з зялёнымі адросткамі на спіне. Так, хутчэй за ўсё яны сябры нашага тэнтаклевага... Ну, працей. Ёсць жа пачварка гэтая у слупоў Нозгота, у самай-самай глыбіні, якая сядзіць. Ось, мне падаецца, гэта ад яе прыйшлі. Чаму няма паведамлення пра канец галасавання? Гэта добрае пытанне. Я зараз зазірну, таму што бот павінен працаваць. А чаму ён не працуе? Я выбачаюся. Я зараз яго выпраўлю. Там ёсць невялічкая... Так, вось. Зараз я яму дадам. Я тэставаў калі бота, я пакінуў час на іншым... Ну, я пакінуў яго на той дзень, калі я тэставаў яго. Вось, зараз я перасуну час хуценька. Вось оно.
Гэта проста выпраўляецца, я проста пакідаў, у мяне тэставы час быў іншы. Вось зараз ёсць паведамленне, у нас у лідарах зараз знаходзіцца Goblins 2, і зараз галасаванне павінна скончыцца як павінна. Гавару уже, я ж бота поўнасцю перапісаў гэтага. Ось, он зараз па-іншаму працуе зусім, і трэба было пратэставаць таксама і канец галасавання. Перарабіць яго, зараз ён таксама новая версія. А чаму? Выпусціце мяне адсюль. Я зараз зразумеў. Это вось тут зараз мне спатрэбіцца мой балкон. Так? На Goblins 2 яшчэ 900 адпраўляецца. Альбо не. Блин, давайте у сосед померлых отправимся просто. Зараз себе здоровье вернем. Бог, это тут простей. Ну, блин, там далеко напереди, так, на самом деле. 45 тысяч. Халера собі. Може, яшчэ ёсць ворог, якога... Я чую дэмана. Чуеце дэмана, так? І я чую. А дзе ён? Просто хутчэй за ўсё, калі я не заб'ю дэмана, то і выйсці адсюль не змагу. А, блин. Ёсць. Ладно, тады паўтарым зараз. Якая гульня за ўвесь час набірала больш за ўсё балаў? Каля 45-47 тысяч. Я не памятаю, якая гульня была, але, ну, каля таго было. Можна не бачыць гэтага дэмана? Не бачыць, там просто скрыптик не адпрацоўвае. Яны ўжо змагаліся паміж сабой, але ў будучыні. Справа ў тым, што я Крызель пракаментаваў. Крызель лічыў, што гэтыя пачвары увогуле, гэта результат таго, што адно з год памірае як сусвет. І гэта, ну, павінны... Вось, ну, там зараз змагаюцца. Вось, што ў гэтым, у прынцыпе, заняпад нозгода павінны. Але не, гэтыя пачвары былі яшчэ ў мінулым. То бок гэта результаты працы, плённай працы адной істоткі. Хутчэй за ўсё. У нас перамагаюць Goblins 2. Я не ўпэўнены, што на яе можна будзе знайсці трэйлера, калі што. Дайце-ка зазірну. Я думаю, што калі трэйлеры будзе, то за там паскладаней будзе. Goblins 2 трейлер. Ну, складаненько, карацей, з трейлером. Это літаральна, по-моему, пад пачатак гульні. Самы старт. Хоць малюнак з Гогу. Давайте паспрабуем малюнак. Зараз. О, адчыню. Goblins 2. Там Goblins Pack ёсць, але нас цікавіць Goblins 2 толькі, правильно же? Так, ён у мяне ўжо набыты, ён ўжо ёсць усё. О, вось гэта з Goblins 2. Можна, кляска, увесь памер? Нават увесь памер тут складаненько. Давайте просто покажу вам, як гэта выглядае. Дзе ён там? Вось так ён выглядае. Вось так будзе, у нас будзе гульня, квест, даволі стары, нешта 90-х, мне падаецца. 95-96, мне падаецца. Не, пачакайце-ка, раней. 93-94, можа, раней. Вось. Пра гоблінаў, як вы здагадаліся. Я так разумеў, прыкладе серыі. У мяне была канкрэтна вось гэтая частка, другая частка, я ў яе гуляў. Але я ні халеры не памятаю. Яна ў мяне была чорна-белая, бо я гуляў яе з-пад доса
ну, на MS-DOS, і у мяне быў чорны, ну, чорна-белы экран. Вось, і складаненька, карацей, я спрабую згадаць, як я на чорна-бела выглядал, але я памятаю вось канкрэтна гэты кадр і пару яшчэ кадраў, я калі глядзеў праходжанне, скажем так, ну, не праходжанне, я просто праматаў па тыпу экраны, і пара экранаў мне таксама ўзгадалася. Вось, я ў яе дакладна пачынаў, але гэта было вельмі даўно, і гэта было вось у 90-х дзесьці. Так. Ну, не паверце, у меня на CD-дыску з 200 гульнямі ёсць Goblins. А, гэта тыя самыя дыскі, які ў мяне былі, з якіх прыкладна палова не запускаецца, так? Чорна-белая гэта сумна. Ну, тады ў мяне ўсе гульні былі каляровыя, чорна-белыя, таму што нават тыя, якія былі каляровыя, проста выбару не было. Напрыклад, той жа Дізі я гуляў з-пад MS-DOS, ён таксама быў чорна-белы. Вось. Добра. Оп, вернемся ў гульню назад. І трэйлер там, калі што, не варта яго глядзець, ён літаральны пачатак гульні, і гэта лепей у атмасферы самой гульні ўжо глядзець, калі шчыра, маё меркаванне. Там нават, калі што, там якасць былі на трэйлеры, а ніякая, не глядзячы на тое, што гульня, ну, там пікселі неправільна адлюстроўваюцца на Ютубе. Вельмі дзіўна. Мы лепей заўтра паглядзім самы пачатак гэты самастойна. У мяне на адным кампе стаіць XP, большасць тых гульняў там запускаюцца. Вось у мяне былі дыскі тады, якія не запускалі, ну, па тыпу, ты набываеш дыску, гэты 200 гульнян на адным дыске, і большасць з іх проста не запускаюцца. Я тады навучыўся, што цікава, я да таго дыска вяртаўся з кожным разам, я мог адчыніць усё больш гульнян, бо я разбіраўся трошкі, як розныя запакоўшчыкі, яны там яшчэ запакаваныя некаторыя былі, і я не разумеў, як іх распакаваць. Некаторыя запускаць патрэбна з кансолі, напрыклад, вось у такіх рэчах. Я пад DOSBox запускаў на XP. Так, ну Goblins канкрэтна, альбо увогуле проста гаворка зараз пра 200 гульнян на адным дыску, вось такія дыскі раней былі. Ось, там просто было такое часта, што тыя, хто запакоўвалі іх, не вельмі цікавіліся аб тым, як іх будуць потым, ну, чытаць. Так, хлопцы, а чаму вы на мяне глядзіце? Вы паміж сабой змагацца не збіраецеся? Трэба страляць часцей, ультыматыўная рэч. Ну, працягваем. Змаганне. Усё, не вытрымаў. А, там яшчэ адзін быў? А, ё-моё, зараз пачнецца. Пусці мяне. Дару, я амаль усё знішчу. DOSBox X запустить першы Baldur's Gate. Есть же нормальные добрые сборки Baldur's Gate и так. Ну, это не та гульня, якой патрэбна DOSBox. Она и так добра запускаецца, не? Яны заўсёды былі на адным баку? Не, яны там змагаліся літаральна ў горадзе між сабою. Не, калі для эксперимента запусціць Baldur's Gate першы адтуль, то не праблема. Арыгінальны у мяне пад XP не ідзе? Дзіўна. А ну, калі у тебе дысочак вось арыгінальны. Можа, не запускаецца з таго, што дыск пашкоджаны ўжо? З часам. Можа, у гэтым праблема хутчэй? Бо дзіўна, павінен. Ау. Зараз нас отправить у сусед померлых. Не отправил, але хутка сами помрем просто с часом. Soul River нас забье.
Гэтая тэрыторыя, наколькі памятаю, яна ўвогуле ўся не ахоўваецца, хацеў сказаць я, але я зараз пабачыў там як мінімум 2 ахоўнікаў я бачу. У сусвеце памёрлых. Нікога няма, цудоўна. На Elden Ring адпраўляецца 500. Так. Ну тады абыдзем. Нам, у прынцыпе, трэба ісці да самай крэпасці Сарафан. То бок у самы пачатак. Калі шчыра, у нас тут туннель такі, ну, з лакацый. Без аніякіх там адыходаў у бок, акрамя таго, што мы ў храмы на гэтай дарозе заходзім, і ўсё, на гэтым скончваецца наша інтэракцыя з сусветам. Мы ходзім туды-сюды па лінейнаму сусвету, што, ў прынцыпе, ну, не той, каб ідэальна, але ў той жа момант не вельмі заблытаешся. Нас проста сюжэтна патрэбна абраць, у які бок мы ідзем. Боже мой. То есть это самое неприемное. Отчепись от меня. Ах ты ж пачвара. Яго непрыемнасць у тым, што ён ніжэй, чым атакі Рызіэля. Вось гэта самая абсурдная сітуацыя. Я не магу яго ударыць, таму што Рызіэль не ўмее атакаваць уніз. Ввогуле абсурдная сітуацыя. Я не разумею, як гэта. Прайшло плейтэст. Вось так ён толькі забіваецца дальнабойнымі атакамі. Я бы поляжаў, так. Удала было бы. Я ў пачатку 2000-х спрабаваў пагуляць, але мяне вынеслі перад уваходам у сяброўскую руку і не мог прасунуцца далей, таму закінуў. А сяброўская рука гэта першая карчма? Я правильно памятаю? Я не памятаю просто дакладна, першы был Дурхейт. Ну і другі дакладна я не прайшоў іх. Вось. Я спрабаваў, яны спачатку яны прайшлі міма мяне ўвогуле, а калі я іх значна пазней ўжо паспрабаваў пагуляць, ну, нешта, можа, некалькі гадоў таму, да Baldur's Gate 3, калі яго абвясцілі, адчувалася як вельмі неблагая гульня. Я там, ну, сюжэт трошкі прайшоў, але, ну, далёка не поўнасцю. Friendly Arm Inn. Гэта, вось, мне падаецца, першая самая карчма, так? Там, так, ён сустракае, і па тыпу першы, хто забойца, якога на цябе дасылаюць. Ну, там, можа, спойлер для кагосьці для Baldur's Gate 1. Ось. Ён даволі моцны. І, у прынцыпе, калі ты, ну, даўно праходзіў, ну, можа, калі малады быў, я не ведаю, для каго маладосць, для мяне тады, калі у пачатку 2000-х, гэта мне колькі, до 12-13 гадоў, мне было бы складана разабрацца ў механікі гульні, я хутчэй за ўсё бы хреновага персонажа яшчэ стварыў. Там бы сабе праблемаў наствараў. Бо я барда, па-моему, ствараў увогуле. Амаль ва ўсіх гульнях тады. Так, там трэба падмацавацца на іншых істотах. Я так і рабіў. Нават да сустрэчы з гэтым хлопцам хаця бы першы ўзровень падняць, таму што першы ўзровень у ДНД, у асабісці ў старога ДНД, першы ўзровень самы забойны, ну, гэта самае складанае ў гэтай гульні перажыць першыя некалькі ўзроўняў. У любой, ну, па тыпу, у прынцыпе ў ДНД, я вам скажу, у любым ДНД. У асабістасці ў старых выданнях. Там гэта цэлае выпрабаванне. Забіць персонажа на першых ўзроўнях легчэй няма нічога. Так. Самае пацешнае перажыць першы ўзроўні магам. Так. Для тых, хто не ведае, сістэма магіі ў ДНД, яна даволі суворая такая. У старых выданнях ДНД чарадзей нейкі, ён можа рабіць за дзень, ну, на першых ўзроўнях, там, першы ўзровень, ён можа ахладзіць ваду ў стакане. Вось што ён можа зрабіць. Заклён чарадзей, вось у вас чарадзей. Віншую вас. Вы, чарадзей, вы можаце зрабіць просто холодны кубік льда ў стакане. Вось ваша здольнасць. Два-тры такіх прыкалдэса і ўсё. Вы на дзень адпачываеце. Таму што больш вы не здольны ні халеры зрабіць. У вас гэта самая ваша моцная магія.
Вось. Але гэта тыя, хто потым вачыма просто, ну, на апошніх узроўнях потым вачыма знішчаюць гіганцкія пачвары. Просто бяруць і забіваюць. І светлячка. Ну, по типу такога. Я агульна, просто ў Baldur's Gate яшчэ трохі больш познее выданне, і яшчэ там, скажем так, не ўсе, далёка не ўсе заклёны, якія даступныя. Ну, таму што сістэма заклёнаў ўсё ж такі ДНД адна з самых складаных штук, якую складаней за ўсё перадаць у гульню, таму што ты павінен дазволіць гульцам рабіць да халеры. Нават у Baldur's Gate 3 яна вельмі падрэзаная, Больш нават самых базавых стандартных заклёнаў яна проста адсутнічае у Baldur's Gate 3. Ой, самые папулярныя там ёсць, але не любыя заклёны на фантазію на ваш, напрыклад, размова з раслінамі, напрыклад. Вось яна адсутнічае. Дадалі замовы, і там адразу можна супартыйцаў знайсці. Так, але гэта ж, ну, гэта прыклады хутчэй 5-го выдання. То бок, вось гэтай кантрыпы, заклёны, якія можна выкарыстоўваць бясконца, гэта прыклады з 5-го выдання і, магчыма, 4-го, па-мойму, таксама там ёсць такое. Вось, у 4-е не гуляў, я не магу гэта адказна заявіць. Ну, першы ты Йовін. Так, усё, хопіць вам. Справа якая, калі вы жадаеце выжыць, гайд для выжывання ў старых выданнях ДНД за чарадзея. Знайдзіце сабе не чарадзея, які будзе вам дапамагаць у гэтым. Вам у паці патрэбны людзі, якія будуць, скажем так, рабіць усё за вас. Вы будете стаять там і, можа быць, спрабаваць не памерці. Галоўна, каб вораг нават не дыхнуў у ваш бок, таму што вы яшчэ самы дохлы. Вы там ад эмацыянальнага пашкоджання можете памерці. Вам просто сказали, что вас атакуют, и вы просто от думки об том, что вас могут нашкодить, вы помрете. Вельми осторожно за этим. Так, вниз. Угу, так, Джахейра, Васяны. Я, по-моему, таких избирал. Спробовал чародея. Але мне падаецца... Не, пачакайце-ка, я з сабрамі пачынаў першы Baldur's Gate, па-мойму, мультиплеерны рэжым. Вось, і там у нас быў чарадзей, у якога праблемы былі выжыць. You have failed me, Raziel. I wonder, Old One, did you truly resurrect me, or were you simply there when I awakened from my torment in the abyss? I suspect you found me merely convenient, dropped in your lair by Cain. Indestructible for some reason, a durable and gullible tool for you to manipulate. This one thing I readily admit. I have been used by others time and again, but always I seem to stray from their path. What is it about me, demon, that makes me such an unreliable instrument? Why do I survive one trial after another, on and on, in an endless succession of humiliating deaths and resurrections? It seems there is much more to my destiny and my history than I know. Perhaps more than you know as well. Ну, дыялог як бы быў, але ён хутчэй замацаваць кропку гледжання Разіэля наконт гэтай пачвары. Ну, тут не той, каб сюжэт зараз раптоўна дадаўся. З пачвары размова адбылася. Гэтая пачвара ўнізе, якая знаходзіцца пад слупамі ўвогуле ўсяго сусвета. Вось гэтыя слупы, бачыце, вось гэтыя беленькія. На ім трымаецца ўвесь носгод, увесь сусвет. І гэтая пачвара ў яго каранёў самых там глыбока, мы зараз глыбока пад зямлёй, яна яшчэ глыбей знаходзіцца. Справа ў чым? Разіэль у першай частцы быў падняты з ужо пасля другой сваёй смерці. Ён быў падняты гэтай пачваркай, так сказала гэтая пачварка. Але Разіэль зараз замацоўвае такую думку, што гэта пачвара проста была там, калі ён ачуняў, і пачвара не мае аніякага далучэння да таго, каб яго падняць з мёртвых. Яна не можа яго ні падняць, ні забіць, яна нічога яму не можа зрабіць. Яна проста маніпуліруе ім, каб зрабіць выгляд, што яна яму дапаможніца. Не выросла, мы наадварот зараз у мінулым, яна наадварот вельмі маленькая. У гэтым мінулым яна вельмі маленькая. Так, тарантючы кальмар, просто падманшчык. Мне падаецца, ўсё хлусня.
Я думаю, што галоўны вораг гэтай увогуле серыі гэта вось гэтая пачвара там у глыбінях. Таму што яна хутчэй за ўсё і ўплывала на Мёбіуса, яна такім чынам падставіла Каіна, яна жа гэта самае стварыла, скажем так, крызіс Назгота, і я думаю, яшчэ шмат у чым паўдзельнічала. І зараз жадае забіць Каіна, таму што мне падаецца, Каін апошняе, што ўтрымлівае ўвогуле гэтую пачварку. Таму што апошні слуп Назгота не знішчаны. Ну, Каін яго ўтрымлівае. Чалавек памёр, паднялі яго як вампіра. Разелі забілі 2 разы. Першы раз ён быў Сарафан. У гэтым часе, вось зараз мы пабачылі рэальнага Разеля, які быў чалавекам, так? Як мінімум 2 разы яго забілі, таму што я не ведаю, ну, там, што адбылося паміж, скажем так, старажытным вампірам Разіэлем і як ён стал чалавекам. Вось гэты момант мяне цікавіць, як такое ўвогуле адбылося. Ну ладно, мы расказваем тое, што нам дакладна вядома, так? Быў Разіэль чалавек, Сарафан, святы Сарафан, галоўны сярод Сарафан, забіваў вампіраў. Памёр. Яго пасля шмат стагоддзяў падняў Каін у якасці вампіра. Разіэль жыў і служыў Каіну і дазволіў яму захапіць Назгот. Каін потым пабачыў, як Разіэль пачынае муціраваць вельмі моцна і хутчэй за ўсё муціруюць у сваю першую пачатковую форму старажытнага вампіра, і ён скінуў яго ў бездань. Вось такі добры Каін. Закідывае Разіэля ў бездань. Каін у бездані ляціць бясконцую колькасць часу, пакуль не прызямляецца на дно бездані. Не пытайце, як гэта адбылося, але нейкім чынам Разіэль гэта перажыў, не перажыў у нейкім дзіўным стане, які карацей апынуўся. І ў выніку яго падабрала пачварка гэта. Яна сказала, што яна яго падняла. Але Разіэль хутчэй за ўсё можа падымацца сам бясконца. Вось. Такая вось справа. Так што Разіэль памёр як мінімум 2 разы. Адзін раз, калі ён быў чалавекам, а другі раз, калі яго кінуў Каін у бездань. Хутчэй за ўсё Каін разлічыў яго там такім чынам забіць, альбо калі Каін разумеў, у чым сутнасць яго сапраўдная, то хутчэй за ўсё ён разлічыў, проста можа пазбавіцца ад яго на пэўную 1000 гадоў. Ці лічыцца Soul River слупом? Магчыма. Не магу на гэта адказаць, бо у Soul River ёсць ахоўнік. А калі ў яго ёсць ахоўнік, то магчыма ён такая ж непадзяляльная частка сусвета зараз, як і ўсе слупы. Бо гэтыя самыя першабытныя старажытныя гэтыя вампіры, яны стварылі слупы, каб спыніць сваіх ворагаў. Хутчэй за ўсё, іх ворагам была гэтая пачварка. Ну, вось гэта ўнізе. Это адзінае тлумачэнне, якое я бачу, навошта яны слупы гэтыя зарабілі. Вось яны слупы. Зараз ужо на паверхні, не пад зямлёю. Яны ідуць, гэтыя слупы, з самых каранёў зямлі да самых-самых верха нябёс. Вось такое тлумачэнне, як бясконцыя слупы. He thinks he can change his destiny. What a fool. Зараз мяне хутчэй ўсё памерла закінуць, бо здароўе зусім смешна. Ну і ладно. Ось закінулі. Блін, ён за мной пайшоў сюды. Пачвара, а? А ты можаш памерці, калі ласка? Дзякую табе вялікі. Мы не ўміручае аліўе. Так, шматдзённая. 1000гадовае аліўе.
Эй, хлопча. Ідеально. Ось це коп'є супроти ворога... Блін, там такой збоку. Супроти ворога, у яких просто дистанція атаки менше. Ні холера не може зробити. Тільки стріляючи вороги, перешкоджають. Можна, коли ласка, не пробивати мені здоров'я і все. Мы ці строкали мы другого себе, сустракали. Больше за то, и мы зараз идем у крепость Сарафан конкретно из-за того, что мы, наша человечая версия, яна забила нам Яноса, сябра нашего, старожитного вампира. Это наша основная мотивация, чему мы бежим в эту крепость. Мы собираемся добрать у этой версии нас сердца этого Яноса. Яно ўсё яшчэ б'ецца. Яно нейкім чынам можа спыніць нашу, ну, unlife, як ён назваў. Альбо нашу, альбо кагосьці яшчэ. Я не вельмі зразумеў у гэты момант. Можа, я паглядзеў у чат, не ў вельмі ўдалы момант. Але я згубіўся, чаму ўвогуле Разіэль вырашыў, што яно яму нечым дапаможа. Заваяваць сэрца Яноса. Вельмі прыгожа. Паэтычненька. Ну і карацей, наш шлях ляжыць зараз у гэтую крэпасць. Мы ўжо большую частку шляху прайшлі. Ой, а можна не, калі ласка? Не два у вас, яшчэ страляючы ворог. Блін. Гульня. Давай, забивай их. Удобно. Давай, з'їж уже душу. Нарешті. Блин. Ну і так душа їй потрібна була. Ой, отчепитесь, все, я побег, короче, в эту крепость. Нахрен их. Можно робить. Nobody wants to die. Туди закинуть. Усі дайся. Ну, у сенсі ти, які є зараз як подарунок. Так? Я зараз просто оббягу їх усіх. Нахрен їх. Задєблі. Так, а то будем гулять у Baldur's Gate перше. Домовилися. Я так-то не супроти Baldur's Gate першого, чому б не. Так, мабуть, все-таки ад пачатку Разіэль быў чалавекам і толькі потым стаў вампірам. Але чаму тады Янас ведаў яго як вампіра? Адказ просты, часовыя парадоксы. Магчыма, але ў той жа момант, то бок Янус такі пазнаў Разіэля, калі ён у гэтай форме. Ён такі, божачкі, кошачкі, з табой ж нешта здарылася. Як так ты выглядаеш дрэнна, Разіэль, сябра мой? То бок атрымліваецца, там Разіэль быў у пэўны момант першабытным вось гэтым вампірам. Нейкім чынам ён пераўтварыўся на чалавека. Я ўпэўнены, ён нейкім чынам, альбо, зноў жа, часавы парадокс, то бок з самага пачатку Разіэль быў чалавекам, самага пачатку. Але зноў жа пытанне вось гэтых салатаў, карацей. Што было раней? Нечым свежым патрэбна разбаўляць. Добра. Nobody wants to die. Так, я зараз яго знайду. Просто, каб я яго пабачыў, як ён называецца, каб я правільна назву увёў. Nobody wants to die. Ёсць. Так, правильно. І тады з дайсаў. Дайсы і арыганы. Я бачу, вось тут 4 разы закінулі. Я зараз іх усе на Nobody wants to die закіну.
Ёсць. Угу. І я зараз вам спіс аднаўлю. Хтосьці павінен быў яму прамыць мазгі. Так, гэта таксама пытанне. Ну, то бок, там шмат дзеянняў. У любым выпадку, я шчыра, каб усё добра склалася, я спадзяваўся, што насамрэч Разіэль ніколі не існаваў, па тыпу, як чалавек. Гэта шмат чаго бы патлумачыла. Ну, па тыпу, проста памылка ў гісторыі, скажем так, яго пераблыталі. То бок, гэта нейкі іншы чалавек. Альбо нешта такое, там, імёны заблыталіся ў гісторыі. Ведаеце, як, ну, тэорыя таго... Просто, ведаеце, памылка ў гісторыі. І неправільнае тлумачэнне гісторыі, нейкая такая праблема. Але не, гэта сапраўдны, лідар Сарафан, ён, ёсць і пахавалі ў чужой магіле. Ну, нешта такое, так. Я спадзяваўся на гэта, але апынулася, што не, бо, ну, гэта бы патлумачыла, гэта было бы неяк відавочна тады ўсё, што адбываецца. Зараз у мяне не складваецца пакуль. Так, спіс павінен быў аднавіцца, Nobody Wants to Die павінна было апынуцца ў спісе, дайце зазірнуць, і правільна ён адлюстраваўся. Новая штука. У галасаванні з'явілася новая рэч. Пераможца зараз застаецца не з нулямі баламі, а проста знікае са спісу. Вось, гэта такое, скажем так, невялічкае тэхнічнае абмежаванне. Вось, таму што я альбо ўсе гульні пакідаю з нуля, якія перамагалі за ўвесь час з нулямі баламі, альбо ніякіх. Таму яны поўнасцю знікаюць са спіса. Так, Nobody Wants to Die, на мой погляд, кепская гульня. На ютубе ёсць у мяне стрымы, і выйшла няшмат. Ды і герой вельмі сумнеўны, таму я сваю дайсы ўкладу іншае. Без праблемаў. У тым-то і прыкладаю сваё галасаванне. Я не гуляў у Nobody Wants to Die. Дайце-ка я ўвогуле узгадаю, каб я не пераблытаў, каб я правільна памятаў гульню. Nobody Wants to Die. Wants to Die. Виглядає пригожо. Цікаво. Окей. Мені подобається стиль візуальний, як мінімум. Не ведаю, що за яна. Ну, по-моєму, ми обмірковували, коли її вперше закидували. Як мінімум, візуальний стиль неблагий. Так, зараз яны сустрэнуцца. Так, мы паглядзім, у чым канфлікт Разіэля з Разіэлем, як ён разгарнецца. Так. Не можа быць гульні без балаў. Ну, па тыпу яна ёсць. Я ж захоўваю зараз усё галасаванне, то бок нават гэты пераможца балы за тое, як за насільна Гоблінс 2, яны засталіся. Просто зараз важна, што я трымаю спіс, я магу потым гісторыю вярнуць, у якім парадку хто галасаваў і хто перамагаў. То бок у мяне зараз я на гэта інфармацыю захоўваю. Ось, яно паступова ўсё дадаецца. Так. Для візуалу так, на пятнічку, я думаю, самае тое будзе. Пятніца — цудоўны варыянт паэксперыментаваць, паспрабаваць штосьці новае, і зноў жа, некаторыя гульні з пятнічных стрымоў... Што з камерай? Некаторыя гульні з пятнічных стрымоў я забіраю сабе на праходжанне. Я быў шмат у якія з іх хацеў бы пагуляць, ну, па тыпу поўнасцю іх прайсці, але я таксама разумею, што ну, гэта тэхнічна немагчыма, іх занадта да халеры. Вось, таму прыходзіцца нешта абіраць, і так, некаторыя вельмі файныя. Я шчаслівы, што мне паказалі іх. Напрыклад, нават эксперыментальныя гульні па тыпу Хайлікс дзіўна, але прыкалдэсна. Ну, цудоўна, што такая гульня ёсць. Ось. Оп. Мне святло патрэбна, так? Агонь мне патрэбна. Зразумеў. Мне агонь патрэбна, каб распаліць ваду, я так разумею. Больш іншага тлумачэння ў мяне няма. Вось она там вогненная. Нешта, ну, калі ўвогуле гаворыць прыклад, ты зараз не памятаю, некую гульню мы гулялі, а на пятнічным стриме я ўвогуле ўзяў на праходжанне поўнасцю. Таму што хацелася. Это даволі вельмі выпадковая рэч, там няма нейкай сістэмы. Просто па тыпу, добрая ідэя. Жадаю я зараз. Непераможна. Так, тут под вадой мы, па ідэі, павінны... Гэта у нас з'явілася тады, дзякуючы гэтаму, у нас з'явілася магчымасць гэтую браму просто адчыніць, таму што праз лёт яна бы дакладна не адчынілася. І чараўніковым пентамент, ну, хапае, так.
Ён некалькі хвілін, мне падаецца, Zero Time Dilemma. Вось гэта, забыўся як поўнасцю назва, Zero Time Dilemma адна з гульна. Там даволі цікавы такі пазл Escape Room, але я не ўпэўнены, што яна добра пад стрымы пойдзе, і вось яе хацелось бы прайсці, мне цікава было бы. Разель чалавек, разель вампір, а разель прывід. Ну, магчыма, мы зараз гэта вызначым. Можа, скажуць штосьці. Разель салат. Ну, гэта звыш форма. Давайте не спяшацца. Усё ж такі не кожны можа дасягнуць такой вышыні дзен, каб стаць салатам. Так. Я зараз спецыяльна ў сусвет памерлых адправіўся, бо у нас там здароўя не шмат было. Дзесьці тут... вось там святло. Вось оно нам патрэбна. Каб яго забраць, мне патрэбна забрацца на самы верх і там скокнуць. Дамовіліся. Я ўсё роўно буду ігнараваць, няма сэнсу змагацца тут з кожным. Ну, попнули. Ой, адчапіцеся вы. Ды адчапіцеся. Вы мне зусім не патрэбныя. Зараз мимо. Оп. Ёсць. Адчынілі браму. Яны не ў маім гусце. Я не вельмі западаю на гэтых самых, на людзей, якія спрабуюць мяне забіць. Не? Ну ладно. Там святло можна забраць, якое нам не вельмі патрэбна. Бяжым просто по калідорах, паспрабуем прабіцца. Я сапраўды спадзяваўся, што распішу, если лёты яны патонуць. Было бы круто. Я думал, что так адбудзецца. Ну, такое уяўленне некае было. Я думал, что я растоплю лёд, и я, ну, просто буду плавать, як і раней. Глобальное потепление праз Разиэля. Уяўляйце сабе. Ой, да покричите мне тут. Вось гэтыя дальнабойныя, яны, нагадваю, у мяне там у баявой сістэме час ад часу няма магчымасці проста атакаваць. То бок, калі я паспрабую атакаваць ворага, калі ён мяне атакуе, то ён мне праб'е да халеры здароўя і саб'е мне атаку, то бок я яго не праб'ю. Калі я атакую ворага, калі я заблакую яго атаку, то я згублю меншую колькасць здароўя і, можа быць, у мяне будзе магчымасць потым атакаваць. Але ў ворагаў не абавязкова ёсць вакно альбо кулдауны на атакі, яны будуць проста атакаваць мяне бясконца ў блокі і могуць мяне забіць. У вароты таксама патрабуюць часу, каб пачаць анімацыю варота, таму вы павінны выкарыстаць уварот да таго, як вас атакавалі. Ну, на хуткія атакі вы павінны зрабіць уварот раней, чым вы ўвогуле пабачылі пачатак атакі. То бок атрымліваецца, што ў гэтай баявой сістэме ёсць нейкі даволі дзіўны зор, вы губляеце шмат здароўя, і вам можа пашчасціць, вы можаце вывучыць прыкладна дыстанцыі ўсіх атак і карыстацца дыстанцыяй. Вось дыстанцыя становіцца тут вельмі моцная халерай. Вось, але вельмі дзіўная баявая сістэма ў гэтым сэнсе. У першай трошкі прасцей было неяк. Вось, там усё роўна яна такая трошкі, ведаеце, састарэлая, але у другой частцы значна больш ворагаў, якія хутка атакуюць. У першай частцы былі ворагі, якія хутка атакуюць, але толькі ў адной лакацыі. Яны мяне напружвалі, гэта павукі гэта. Ось. У другой частцы літаральна кожны вораг так робіць. Гэта гарачы хлопец усіх часоў. Гэта салат усіх часоў. Салат на стагоддзе. Чаму там зачынена? Добра, выйдзем. Мы ў гэтай крэпасці ўжо трэці раз. Suddenly and inexplicably, I Нечакана. discovered the Reaver
suspiciously laid across my path. Again, I sensed nothing of that temporal distortion, the peculiar sense of displacement I had felt when I encountered the Reaver in William's chapel. Cornered here with the blade, I suffered the same nameless dread that I had experienced when Janos first presented the Reaver to me. I felt at once repelled by the blade, and yet overwhelmingly compelled to seize it. So, Raziel, here we are finally. You have no choice but to confront me now, and I am not so foolish as I've let you believe. We have business to conclude. You knew I would lead the Sarafan to Janos, you vile bastard. You've been orchestrating my every move. My That's what, destiny huh? is an amusement to you. It was fun while it lasted. I think not, Raziel. Malik, do not let this creature leave. He poses a danger to the Circle. Poor, deluded Raziel. Did you somehow imagine you had the guile to change history on me? I'm the Time Streamer. I knew your every intention before you did, you imbecile. Lord Mobius, there is trouble within. The Circle is under Hold attack. fast, Malik. This one is the real danger to us. What are you trying to concoct here, Mobius? You toxic creature. Did you imagine I'd simply allow you to run loose? Corrupting everything you encounter. I admit that I've underestimated you to this point, Mobius. But it's a mistake I won't repeat. Wrong again, Raziel. Now, Malik, bolt the door. Using his staff to disable my Wraithblade, Mobius effectively disarmed me, leaving me with only one choice of weapon. And yet I confess, it was not the lack of options, but blind rage that made me take up the Reaver. In my fury, it felt as though my hand had acted of its own will. And now, that same hand clutched the hilt with unyielding strength, and I felt a constrained tingling, a remote but palpable sense of longing, as the disabled Wraithblade tried vainly to embrace its physical twin. Зараз я сапраўды буду змагацца ўжо фізічна. Упершыню ў гульне мне далі магчымасць кантраляваць Soul River, ну, па тыпу фізічны Soul River. Давайте, глядзіце, Малік — гэта адзін з святых Сарафан. Дайце я гайд для першай гульні адчыню. Soul River мануал. Так. У гэтым мануале быў спіс босаў, якіх мы заб'ем, ну, спіс кланаў вампіраў. Памятаеце адну магілу, якая ў першай частцы, сярод усіх, калі мы знайшлі могілкі Сарафанаў, адна могілка была, ну, без граба, ну, без труны. Так? Мне падаецца, гэта якраз такі Малік, калі я зараз не блытаю. Думахим. Дума, Мелкая, Зефон, Рахаб, Турель. Так, Маліка не было. Там Маліка няма. Вось гэты хлопча, які зараз, ну, па тыпу, прыкрываў Мёбіуса, гэта адзін з Сарафанаў, гроба труны якога няма у месцы пахавання ўсіх Сарафанаў. Ну, вось. Хто такі Малік, і чаму я думаю, што ён выжыве? Пытанне. Гэта Мёбіус. Ну, мы сутрэся зараз, для тых, хто не ведае, мы зараз сутрэся двумя персонажамі, Мёбіусам і Малікам. Малік — гэта адзін са святых Сарафан, з далёкага мінулага. Мы пра яго амаль нічога не ведаем. Мёбіус — гэта чараўнік часу, адзін з ахоўнікаў, які умее кантраляваць час. Ён зрабіў прылады, якія дазваляюць перасоўвацца па часе. Толькі дзякуючы яму мы ўвогуле скачам па часе, як дурныя. Вось. І вось справа з гэтым самым, з Мёбіусам,
у тым я вось не ўпэўнены, што ў чым я вось наконт аднаго моманта не ўпэўнены. Ці сапраўды Мёбіус можа падарожнічаць у часе? Мне падаецца, он толькі бачыць час, ну увесь час наскрозь. Ну неважна, у любым выпадку. Гэта не вельмі важна, таму што ў пэўны момант ён згінае, я не ўпэўнены, як он можа ўвогуле даць сабе загінуць на такім выпадку. Вось, і атрымліваецца Мёбіус, ён паслухмяны да нейкага адзінага бога, як ён яго называе. Хутчэй за ўсё, гэта адзіны бог і ёсць тэнтаклівая пачварка пад каранямі сусвету, то бок вось тое, што нас патыпаў будзіла. Вось, такая вось халера. З Soul-River'ам ні халера не зразумела, калі што. У Разелі было вялікае жаданне падняць Soul-River, і зараз яго вось гэты духоўны Soul-River, які з ім ёсць, ён спрабуе вярнуцца ў сваю, скажем так, фізічную форму, ну, перабрацца. Я так разумею, што Разель зараз тым, што скарыстаецца Soul-River'ам, дасць яму створыць якраз такі Soul-River, таму што мне падаецца, без душы гэтай Soul-River проста, ну, абалонка, ён проста меч звычайны. У яго ж была машына, ён жа дастаў нам зламаны Soul-River у мінулае. У яго была машына. Ён нас адправіў той час, калі Soul-River быў зламаны. І Soul-River быў зламаны ў тым часе, то бок зараз гэта калі вось глядзець на гэты Soul-River, які мы зараз у рукі ўзялі, гэта для яго будучыня зараз. Яго зламаюць у будучыні, калі Каін будзе змагацца з каралём там Вільямам, альбо як ён. Вось, але гэты момант яшчэ не наступіў. Хутчэй за ўсё, зараз часткова наш духовы гэты меч, гэты Soul-River, які ўнутры нас духоўны, ён перайдзе ў Soul-River фізічны, ў гэты меч. Мне падаецца, зараз гэта адбудзецца. Elder God, ну, пачварка. Так, куку. Просто калі гэтая душа перайдзе ў Soul-River, то атрымліваецца, замкнецца кола. А Soul-River атрымае сваю душу, і ў гэты момант ён будзе поўнай эмоцыі сваёй. Back to hell with you. I recognize these two as my former brethren, in life as Sarafan, and in unlife as А вось яшчэ King лейтенанты Vampire Каіна, ну, Sons. альбо Святый Сарафан. Мелкая Мелкая і and Зафон, якіх мы забілі як вампіраў у першай частцы. These bastards had no idea what future lay in store for them. Каб здаем. How they would become the very thing they so despised. The Reaver hummed with ravenous anticipation. Janos had called it a vampiric blade, endowed with the power to drain its victims of their lifeblood. I was eager to see what the Reaver would do to these two. Так, зараз я прыпыню, прачытаю камент. Я пра пачатак гульні, калі мы перад бойкай з Каінам сутыкаемся з Мёбіусам, і той дае нам зламаны Soul-River з будучыні. Спрабую згадаць. У пачатке гэтай гульні мы трапляем у час, калі Soul-River зламаны ўжо. Это той час, ну, вось гэты момант. Мы сустракаем гэты Soul-River зламаны і кранаем яго. З-за таго, што мы яго кранулі, частка нашага духового, ну, гэтага, як яно, ну, карацей, нашага духоўнага Soul-River, яна пераходзіць у гэты меч і такім чынам адрамантавала яго. І ён тады стаў з двух кавалкаў, стаў цэльным. Ён не з будучыні, ён з гэтага жа часу. То бок мы адрамантавалі Soul-River таго часу на пачатку гульні. А той Soul-River, які мы спрабавалі забіць Каіна, гэта ў тым жа часе, але трошкі пазней. То бок, калі ён быў цэльны, і мы гэтым жа Soul-River'ам, мы пакінулі яго на могілках. То бок, на могілке ляжаў разламаны меч, мы кранулі яго, ён стаў цэльным, пакінулі яго там, вярнуліся праз пэўны час, і ўжо цэльным мячом спрабавалі забіць Каіна. Вось гэты быў момант. Это той же самы Soul-River. Вельмі незручна з вами змагацца, хлопцы. Мне падабалася змагацца сваім тым самым касмічным клинком. Сюжет ачмурэны, баявая сістэма. Я не задаволены.
А у меня здоровье не губляется. Цікаво, здоров'я мені реально, ну, без конца. Вони не можуть мене забити просто фізично. Це Soul River некий імбовий. Чамусьці, калі не нацельваюсь на ворагаў, яны мне падаецца, увесь час змагаўся неправільна ў гэтай гульне. Калі ты лочышся на ворага, ён робіць, ну, ён магутней, чым калі ты яго просто вось так вось лупіш. Калі не нацельваешся на яго. Ты робіш дзіўныя рэчы. Гэта ламаеш і, ну, ты самы інтэлект ворагаў. Реально, ён просто зламаўся. Ну, ён зараз мне нават і ў палову не робіць таго, што ён рабіў, калі я ось залочыўся. Бачыце? Ён пачаў атакаваць адразу. Я просто злок выкарыстаў. І ўсё, ён баец кабзда які. Калі просто бы я біў яго, бегаў навокал, то я бы яго забіў без праблем. Ось так атакувати його потрібно. Бігати просто навокал і бити по ветру. Ось яка бойова система. And Zephan fell before my blade. I felt the Reaver's bloodthirst as keenly as I ever had when I was still a vampire. I could sense the boundary between us dissolving. The Reaver was consumed with my rage, and I was intoxicated by its bloodlust. The blade had a vitalizing effect on me. My physical energy no longer decayed over time, and the wounds inflicted by my foes healed almost instantly. The Reaver had made me invincible. Калі Мёбіус ведаў усё адразу, і ён ведаў, куды гэта прывядзе, ну, то бок яго дзеянне, то атрымліваецца, што мы... Як увогуле пазбегнуць уплыва Мёбіуса? Ну, гэта ж просто ён імбовы. Ну, ты нічога яму не можаш... Я не ведаю, як яго падлавіць на памылкі. Так, мы сюды. Мы сюды можем. Трындзіць? Такое таксама магчыма. Але, падаецца, мне ён сам падклаў гэты Soul River спецыяльна для нас на нашым шляху. Ён жадае, каб мы яго ўзялі. Ён дакладна жадаў, каб мы яго ўзялі. My former brethren, Duma and Rahab. Ось, Дума і Рахаб яшчэ. This all seems so elegantly choreographed. Exhilarated by the Reaver, I was drunk with revelations. I could finally appreciate the delicious irony of Cain's blasphemous private joke, and I reveled as I colluded with him across the centuries. For it was I who put these bastards in their tomb, thus providing the corpses for Cain to raise as his vampire sons a millennium from now. Мне падаецца, Розель зараз пакрыху розумам дахам паедзе, карацей, за Soul River, таму што яму падаецца ўжо, што жарты Кейна смешныя. Гэта дакладна дрэнны прызнак. Бачыце мы баявую сістэму, так? Бегай па колу і бей. Вось яна, баявайся. Вось так патрэбна было рабіць. Найбольш эфектыўна, я скажу. Трэба было з самага пачатку так рабіць. Бо калі затрымліваешся, будзе болюча. А вось бегаеш, яны амаль нічога... Не, яны ўсё роўна б'юць, але гэта па эфектыўнасці літаральна прыкладна тое, што атрымліваецца тады. Бо зараз яны атакуюць удваіх. Ну, звычайныя ворагі чакаюць. Ну, тут у гэтай гульне, пакуль ты змагаешся з аднім, іншы нічога не робяць, проста чакаюць цябе. Акрамя страляючы.
Ось. Гэта ж атакуюць у дваіх, і ў гэтым іх праблема. Я не магу амаль нічога ім зрабіць. Вось зараз бегатня гэта наносіць больш пашкоджанняў, чым я мог бы патэнцыйна нават нанесці. Дзіўна, так? Да. Паспрабаваў паблакаваць. Зламаў баёўку. Ну, амаль. І гэта працуе толькі таму, што Soul River мяне не можа прабіць. Ну, не дае мне памерці. Просто калі я спрабую іх проста атакаваць, яны мяне здзяўбуюць проста спамам атак. Ну, я нічога не магу ім зрабіць. Анімацыі на ўвароты і на атакі значна павольней, чым яны б'юць удваіх. То бок гэта проста працягваюць біць, пакуль не пашчасціць мне. Некае такое адчуванне. Давай. Круги набиваем. Мы гэта сам, мы шаги спрабуем просто набрать на 8000 шагов. Кроков яшчэ трэба набрать. 8000 кроков, запомните. Мэта. Хоча, каб мы прагнучы да крыві забілі самого сябе? Магчыма. Я не ведаю, у чым падман гэтага самага. Да што ты будзеш рабіць, а? Я не разумею до конца, у чым падман Мёбіуса. Я разумею, што ён майстар-майнд нейкі панапрыдумываў сабе нейкіх ідэй крутых. Але я не разумею, чым, што ж ён насамрэч жадае. Это тое месца, дзе мы сустрэліся з Каінам, і дзе была могілка караля. Ось там наперадзе. Але да караля яшчэ далёка. Ну, ён павінен быць далёка ў будучыні. And here at last was my brother Tyrell, who along with Duma would bear me into the abyss without questioning Cain's command. So dutiful and righteous, even as a vampire. I guess some habits die hard. The vampire Tyrell had eluded my vengeance. The Sarafan Tyrell would not. Што цікава яшчэ, ось зараз я гэта прагаварыў. Турэля, Тюрэла, не ведаю як, Турэля, мы не забілі ў першым Soul River. У першым Soul River мы вось гэта Малека не забілі, таму што ўвогуле ён не стаў вампірам, я так разумею. Яго трупа не было проста нідзе. Вось, і таму ён вампірам і не стаў. А вось гэты Турэль, ён проста не быў у першай частцы, і мы не ведаем чаму. Ну, яго проста не было. Мы перамаглі ўсіх астатніх лейтенантаў Каіна, але акрамя вось яго. Давайте паспрабуем суперэфектыўную бойку. Галоўна закруціць яго. Ну, пачаць крутіць яго, і тады ён закруціцца. Бачите, не можна нічога зрабіць нармальна. Во, вось гэта бойка. Разумееце? Эпик. Ладно, давайте паспрабуем хоть трошки. Ён хаця бы адзін, ён не такі несправядлівы, як астатнія. Ну, амаль не такі несправядлівы. Таму што атакі ўсё роўно яго у некалькі разоў хутчэй за мае. Это у нас важный пафосный момент у меня. Я тут такие беру и просто полон их набегаю на их. Цікава, а гэты Soul River, ён жа не перкаваны, правильно? То бок у яго няма здольнасці атрымаць святло, там цемру. Так, я не магу гэтым карыстацца. А там у нас могілкі не стаіць. Эта частка просто зачынена. Добра, ідзем далей. Ну, той бок, усё гэта. Мы правалася нейкае месца, мы просто не хадзілі. Наконт таго месца, якое мы не схадзілі ў першай частцы. У першай частцы мы не адчынілі адну лакацыю з маяком,
Ну, я ўжо потым паглядзеў у інтэрнэце, якую лакацыю. Памятаеце, там партал адзін не адчынілі мы так до самага канца. Это лакацыя з маяком, яна не абавязковая. Мы не адчынілі адзін гліф. Вось і ўсё. Там адзін гліф, там гліф святла, і там, ну, ёсць яшчэ пара гліфаў, але маяк даволі вялікая лакацыя, у якой амаль нічога не патрэбна рабіць, акрамя як дабрацца да гліфа святла. То бок, ну, сюжэтна мы не прапусцілі нічога ў першай частцы. Толькі дадатковы матэрыял, скажем так. Я б жадаў яе паглядзець, але план быў такі, што мы пройдзем другі Soul River і паглядзім яшчэ. Ну, варта там на гэты маяк нам схадзіць паглядзець, ці не? Бо ён нічога не дадае. Ну, сюжэтна, просто візуальна паглядзець, што за локацыя такая прапушчаная. А вось і мы. So, vampire, here we are. You've destroyed my brethren, and now you've come for me. You'll find I'm not such easy prey. I don't want to kill you, but I will if I must. Return the heart to me, and we can end this now. So, you've come to avenge that filthy parasite and reclaim his foul heart. You're a righteous fiend, aren't you? Apparently I am. No, vampire. This is where it ends, but you won't be leaving this room. Now, let's finish this. I'll make it mercifully quick. As you did for Janos? No, that beast had eluded us for far too long. It would have been a shame to end him too quickly. It's ironic, Я really. переключу графіку на The старую. great Janos Ordrin turned out to be no challenge at all, Окей. thanks to you. Did you hear his cowardly screams when I tore that black heart out of his carcass? Добро. Атака крабіка. Атака крабіка. Атака крабом. Ён да гэтага не гатовы. Бачыце? Ён напужаны. Атака крабікам. Я не вельмі упэўнены, што у нас выбар ёсць не забіваць нас. Ну, хутчэй за ўсё, не існуе такого. Слухайце, вось у яго атакі такія ж, як у нас. Гэта хоць трошки падобна на справядлівую бойку. Па тыпу, ну, анімацыя аднолькавая, і мы... Ну, альбо падобная, я не ведаю. Не ўсе... Некаторыя з іх. У яго ёсць такі ж замах, як у нас, вось гэты. В принципе, по часе прикладно столько, сколько мы и робим его. Давай, бей по ворогу. Зараз я роблю з ним те ж саме, що со мною робили, блін, на ВТ. Усі остальні вороги. Я просто повторяю одну короткие атаки и без конца увожу его просто в блок. Один я не помню, на что он здоровье заготовляю. Что будет, если мы забьем себе? Ну, тогда отрымливается человек мы, трапим у могилку, и потом нас подыме Каин. Про шмат годов. Оно в уголе забивается, альбо не? Здоровье никакое, просто отшмурить такая колькость. Не планую скончиваться. Ці можемо його забити, не зламавши знову Soul River? Питання.
Паглядзім яшчэ, што было адбудзецца Soul River'ам зараз. I renounce you. And so it ends. My history comes full circle. Sensing its twin, the Wraithblade uncoiled itself from me, and instead wound lovingly around its former self. I felt its grip loosen, and as the blade left me, its absence chilled me more than its presence ever had. A foreboding sense of emptiness and loss stole over me, and a terrible revelation gathered like a storm at the edge of my awareness. With all other foes exhausted, the conjoined blades turned themselves on me, and I realized, finally, why I had sensed nothing when Janos offered me the blade. The Reaver was never forged to be a soul-stealing weapon. The ravenous, soul-devouring entity trapped in the blade was, and always had been, me. This is why the blade was destroyed when Cain tried to strike me down. The Reaver could not devour its own soul. The paradox shattered the blade. So, this was my terrible destiny. To play out this purgatorial cycle for all eternity. I could not bear it. Despair overwhelmed me. You. Are you enjoying this game? Don't fight it, Raziel. Give into it. Was this your destiny for me all along? Trust me. I felt myself weakening, unable to hold on any longer. The Reaver was too strong. The compulsion to simply let go, too great. And then, a growing sense of vertigo and the familiar displacement. The paradoxical moment when my twin soul hovered both outside and inside the Reaver blade. This was the instant, the glimmer of temporal distortion Cain had been counting on all along. This was the edge of the coin, the minute flicker of probability upon which Cain had gambled everything. Now you are free to reclaim your true destiny, Raziel. Behind Cain's eyes, I could see new memories blooming and dying as history labored to reshuffle itself around this monumental obstruction. And I could see by the dawning horror on his face that perhaps we had strained history too far this time. That by trying to alter my fate, he may have introduced a fatal paradox. My God. The Hilden. We walked right into their trap. Raziel, Janos must stay dead. But Cain's warning was lost as I slipped into the spirit realm, too weak to maintain my physical form. And there, waiting for me as always, was the Reaver, the Wraithblade, my own soul, twinned and bound eternally to me. And I realized that I could never escape my terrible destiny. I had merely postponed it. History abhors a paradox.
Не зусім такі канец гульні я чакаў. Частка засталася ў канку, частка ў ім. Так. Я не зусім зразумеў парадокса до конца. To be continued. Ну, увогуле, Legacy of Kain, уся серія гулін, яны па тыпу звязаныя сюжэтна напрямую і расказваюць як бы одну гісторыю. Гэта не просто па тыпу гісторыя сама ў сабе, я так зразумеў. Давайте я патлумачу, мне ёсць трошки непаразуменне. Як бы у Разіэля ўзнік парадокс таго, што ён праткнуў сам сябе, так? Ну, увогуле, давайте разбярэмся. Soul River, насамрэч, Soul River і ёсць меч без душы Разіэля, гэта пусты меч, гэта просто звычайны меч. Але ён можа трымаць у сабе душу Разіэля. Разіэль і ёсць Soul River. Вось гэта легендарны меч, ён як бы ёсць Soul River. Таму ён разбіўся у гэтым самым, у пачатку гульні, ну, у першай частцы ён разбіўся, таму што Soul River, то бок душа Разіэля, паспрабавала забраць душу у Разіэля. То бок душа, адна і тая ж душа паспрабавала сама ў сябе забраць душу. Ну, гэта абсурдна атрымалася. Вось. І Soul River'ам з'яўляецца канкрэтна сам Разіэль. Разіэль ёсць гэты Soul River. Вось, таму гэтая гісторыя ўвогуле не зусім пра меч. Таму і зразумела, чаму пачварка гэтая тэнтаклівая называла нас Soul River'ам. Вось, яшчэ да таго, як пра меч гаворка ўвогуле пайшла. Таму што, не проста таму, што яна пераблытала, а таму, што і яна разумела сутнасць таго, як гэта працуе. Вось. Каін спрабаваў увесь гэты час, ён, ну, па тыпу на працягу абодвух частак, ён спрабаваў адхіліць сусвет у нейкую іншую рэальнасць. Скажам так, ён спрабаваў стварыць парадокс, дзе вызваліць Разіэля ад яго лёсу Soul River'a, так? І забойства яго жа, ну, па тыпу, Soul River павінен забіць Каіна. Ён спрабаваў змяніць свой лёс і лёс Разіэля. І ў яго ён шукаў моманта, калі, ну, у часе, калі стварыцца такі парадокс, не невялічкі парадокс, а вельмі моцны парадокс, які дазволіць яму гэта зрабіць. У канечнай сцэне, вось тая, якой скончылася, і гэты парадокс адбыўся. Я толькі не зразумеў, у чым парадокс. Вось, ну, Разіэль праткнуў сам сябе і падтрымліваецца Soul River, паспрабаваў забраць душу самого Soul River. Я разумею, так у гэтым як бы канфлікт, так? Ну, магчыма, я не до конца яго зразумеў. Атрымліваецца, што Каін у выніку атрымаў тую сітуацыю, якой можна змяніць гісторыю. І ён даў Разіэлю папярэджванне, што вось гэтае сэрца, якое ён спрабаваў, Разіэль спрабаваў вярнуць Яносу, ён не павінен, ну, гэта Янаса нельга вяртаць да жыцця, не ратаваць. Вось. Невядома чаму, таму што Каін атрымаў, скажем так, веды новага варыянта падзей. Ну, яго гісторыя ператасавалася і змянілася для яго. Веды, якіх у яго не было, яны пачалі ў яго з'яўляцца ў гэты момант. Але у той жа момант, але ранейкае, ну, тлумачэння на гэта няма ў нас. Вось. Калі звярнуцца да Фрейда, ну, там усё прыкладна адно і тое ж. На Mass Effect 2 за героя адпраўляецца. Дзед Максім, у цябе ўсё яшчэ ёсць, табе быў падарунак, я пагляджу, колькі табе быў падарунак, мне падаецца 10 000, калі я зараз не памыляюся, зараз зазірну. Калі ёсць жаданне занесці іх на Mass Effect 2 з героя, то іх можна перасунуць. Гэта дайсы, якія так, усё туды, добра. Зараз тады Mass Effect 2 з героя. Я выбачаюся не 10 000, а калі дакладна 10 200. Ось. Mass Effect 2 за героя. Ёсць. Сюды. Дадаю абодва радкі. І я вам зараз аднаўлю спіс лідараў. Читаю Defiance в Википедии. The story continues from the where Soul River 2 скончился. То бок Defiance — это прямой протяг Soul River. Потому что по часовому, скажем так, у часе усяго ёсць яшчэ 3 часткі Legacy of Kain, якія мы не гулялі. Гэта першы Blood Omen, які самая першая гульня ў серыі. Потым гістарычна было выпушчана 2 часткі Soul River. Потым быў выпушчаны Blood Omen 2. І потым быў Defiance. І Defiance, я так разумею, гэта апошняя гульня ў серыі на гэты момант з выпушчаных. Вось, і ў Defiance мы гуляем і за Каіна, і за Разіэля. Вось. Спадзяюся, што гэта будзе працяг. Глядзіце, якая справа. Мы скончылі зараз Soul River,
Так, Defiance я ўжо набыў, ён у мяне ёсць, он нікуды не падзенецца, так? Я планую на наступным тыдню. Я яшчэ збіраюся, я ўжо сказаў, я працую над перакладам Disco Elysium, і можа быць на наступным тыдню у мяне будуць нейкія вынікі. Паглядзім, калі яны будуць, магчыма, мы ўжо будзем тэставаць трошкі пераклад нават, які атрымаецца, паглядзім, што там атрымаецца ўвогуле. Вось, можа у нас нешта будзе на наступным тыдню, можа быць, я Disco Elysium і буду стрыміць. Вось, паглядзім, я яшчэ не ўпэўнены наконт наступнага тыдня, ўсё залежыць ад таго, як у меня пройдуць наступныя некалькі дзён. Вось, там паглядзім. Добренька, на гэтым я буду скончваць, мы ўжо файна прайшлі ўсё. Я буду перадаваць вас далей. У нас чым там займаецца-то ўвогуле. Я бачу, што Ватафака БЛР гуляе ў Squad, а Nine Ravens гуляе ў Ghost of a Tale. Давайте сёння да Nine Ravens завітаем. Да мышаў. Вельмі файная, цудоўная гульня, вельмі падабаецца. Давайте я яму перадам. Мусіў загадацца, што гэта Disco Elysium. Так, гэта яно. Я ўжо зрабіў, як ён, прататып гульні. Я змог запакаваць туды шрифты. Самая складанасць была канкрэтна ў шрифтах. У мяне атрымалася запакаваць шрифты, і, ну, я ўжо яшчэ тыдзень-паўтары таму, гэта сёння я літаральна шрифты запакаваў. Паўтары тыдні таму дзесьці у мяне атрымалася тэкст перанесці ў гульню. Зараз застаецца, я планую зрабіць аўтаматычны пераклад. Зараз трэба падрыхтаваць усе шрифты да канца. Не ўсе шрифты гатовыя. І потым запусціць аўтаматычна гэта пераклад. Таксама трэба падрыхтоўка пэўная, таму што аб'ёмы даволі вялікія. Вось. Так, мыш. Ужо нават фінал, не халера сабе. Мне падаецца, ён вельмі хутка праходзіць. Добра, перадаю вас. Добрага вам вечара.